Добрый вечер. Добрый вечер. Чем сегодня займаемся? Сегодня поглядим, я вам покажу Иксион. Иксион, я паспрабаваў яе пагуляць літаральна ў нядзелю, мне падаецца, то бок пару дзён таму. І канкрэтна за яе я вырашыў, што мне цікава паглядзець на другі Frostpunk, таму што гульня гэта ўсё яшчэ выжывач, гэта горадабудаўнічы выжывач. Але ён, гэта вельмі файная гульня, я яе адкладаў і я вельмі задаволены ёй. Вітаю, Рыёна, вітаю. У яе ёсць некаторыя геймплейныя праблемы, як я лічу, але гаворка не пра гэта. Гэта вельмі стылёвая гульня са сваім вайбам, вельмі асабістым, прыемна вельмі. Глядзела ўчорашні Frostpunk, і раптам нешта іншае пачалося, я ажно ўспужалася. Гэта амаль Frostpunk, амаль. Ты ў правільным месцы, Зараз будзем пачынаць. Што мы сёння пройдзем? Я не збіраюся праходзіць, гэта не будзе серыі стрымоў, гэта будзе адзін стрым, я жадаю вам паказаць гульню яе завязку. Гэта літаральна будзе той же самы контент, які калі вы глядзелі дэмку Иксиона, калі гэта яшчэ да выхада была, то гэта будзе літаральна тое ж самае кавалак гульні з асноўнай завязкай. Я зараз не спойлеру, я жадаю, каб вы самі паглядзелі на гэта. Вось. Мы пройдем пролог, які доўжыцца даволі доўга, калі шчыра. Ён 10-2 гадзіны, можа 2,5, у залежнасці ад таго, як мы хутка будзем усё рабіць. Вось. І я скончу, калі пачнецца самае, вось, па тыпу, мякатка пачнецца. Я дзесь там спынюся, таму што я яшчэ сам яе не прайшоў. Мне самому цікава падзеі, і яна даволі павольная гульня, трошкі самому сабе патыкаць. Таму я жадаю паглядзець яе самастойна, і калі прайду, я сваю скажу меркаванне, таму што я яшчэ вельмі далёка ад яе праходжання па адчуваннях. Яшчэ зусім падзеі толькі завязаліся. Будзе шкада, калі яна вельмі хуценька скончыцца. Вось чаго я баюся больш за ўсё. Добра, на гэтым я ўжо буду пачынаць. Паехалі. Даволі прыгожы ролик у пачатку я запускаю. Мы абярэм стандартную складанасць, таму што яна даволі складаная, гэта гульня. Паехалі. Вітаю, Рыгана. Control, we have typing clearance for shuttle launch. Initiate Stanford protocol. Clear procedures, check. Guidance go. Algorithm online. Batista safety protocol, check. Launch control to EMB Charon. All systems are go. Launch is imminent. Personnel are instructed to evacuate the launch pad. Deflectors up. PPS Tycoon to EMD Share. You have clearance for final approach.
on board, passengers. Вітаю, молоток. Ось так ми переходимо у геймплей. Shuttle EMV Charon is now docked. Sector 1 empowered and pressurized. Munchie decontamination protocol online. Disembarkation authorized. Message to crew members. Welcome on board the Tycoon, property of Dolus Aerospace Engineering Corporation. Я зараз розповіду, тут буде шмат розмови поміж персонажами різними, але зараз нас покриху уведуть у тему основну, що відбувається. Давайте погляджу. Я на трошки тишей зроблю. Для чаго мы рыхтуемся і што гэта ўвогуле за падзея? Я ўжо ведаю, што рабіць, таму я буду проста рабіць. Мы займаемся зараз тым, што падрыхтоўваем станцыю для падарожжа. Я магу? Давайте, можа, я галасы трошки цішэй зраблю. Усё добра, але я толькі галасы галосныя для мяне. Трошки цішэй, каб не перабівалі. Яны па краху розныя персонажы. Гэта наш Эден, гэта наш Шыі бартавы. Яны будуць па краху нам распавядаць аб тым, навошта мы тут увогуле патрэбныя. Мы з'яўляемся тым, хто назірае за станцыяй касмічнай, якая будзе займацца каланізацыяй іншай планеты. Пакуль уся гэтая станцыя поўнасцю і ўсе звязаныя касмічныя аперацыі звязаныя з спецыяльнай, як гэта, не спецыяльнай, а з частнай карпорацыяй. Частнай карпорацыяй Долос, то бок мы усе належым ёй, ну як бы яе супрацоўнікі. Мы займаемся падрыхтоўкай гэтага каланізацыйнага карабля. Вось. Я зараз займуся, нам патрэбна куды скласці жалеза, будзем складваць яго. У нам даступны толькі адзін сектар у станцыі, і гэта па плану. Нахай яны працягваюць размаўляць. Эксперт крыонікі Джованні Батиста. У меню зямля з смачнымі бактэрыямі? Так. Які план? Мы зараз, яны будуць доўга расказваць і будуць перагаворы паміж рознымі персонажамі, напрыклад, Джованні Батиста. У іх розныя падыходы і розныя погляды, гэта людзі з розных краін, літаральна, але гэта частная карпорацыя ўсё. План такі, мы спачатку падрыхтоўваем станцыю да незалежных аперацый, з-за таго, што яна будзе доўга знаходзіцца ў космасе і будзе дапамагаць калоніі новай, то наша мэта будзе быць самадастатковымі, скажем так, самастойна спраўляцца з праблемамі, якімі можна сутыкнуцца. Для гэтага нам трэба ўсё наладзіць, скажем так, выраб розных рэчаў і гэтак далей. Зараз гэта ідзе наша праверка, наш туторыял адначасова. Плюс яшчэ, наверх гэтаму сяму, мы потым нам падрыхтуем рухавік для скокаў. Не памятаю, як он дакладна называецца, Волок, по-моему, нешта такое. Мы падрыхтуем гэты рухавік для скока ў іншыя сістэмы. Мы спачатку скокнем у Альфа Центаўры для тэста. Гэта будзе кароткі скок. Мы пратэстуем гэты рухавік, скокнем назад да зямлі, і потым ужо накіруемся да каланізацыі, сапраўднай каланізацыі да планеты, на якую мы патрэбны накіравацца. Так. Станцыя сама называецца наша Тайкун, але не напісана як Тайкун по типу як тип гульні, а напісана яна як на баку. Давайте паглядзім. Мы можам заўсёды паглядзець на яе вось надпіс Тайкун. Мы заўсёды можам паглядзець нашу станцыю звонку, і вы паглядзіце, якая прыгажосць, а? Вельмі прыгоженька. Чалавецтва ўжо развілася ў такую раннюю касмічную эру, але пакрыху забрудзіла, навошта гэтая каланізацыя патрэбна. Чалавецтва даволі забрудзіла сваю планету і зараз шукае, вось гэтая частная карпорацыя шукае не спосаб выратавання планеты, а шукае спосаб, як з яе з'ехаць. Вось, гэта яе галоўная мэта. Так, мне яшчэ патрэбіцца трошки. Я збіраю зараз тое, што было на ёй, розныя гэтае самае жалеза, якое тут было, матэрыялы. Іншую планету, каб забрудзіць яе? Ну, прыкладна так.
Чається, не вельмі справилася наглядаць за одной планетай, вырашыла разведаць іншую. Вулчара, вітаю! На Пентамент адпраўляецца 10 тысяч. Дзякуй вялікі. Так, давайте дабудуем вось тут. Яшчэ кавалачак. Зараз, у асноўным, мы ўжо сабралі максимум жалеза, якое толькі магчыма. Нам яшчэ нават не поўнасцю распавялі, што мы павінны рабіць, а я ўжо тут наперад трошкі забег. Это я пакінуў. Тэхнічная лабараторыя нам ужо спатрэбіцца. Давайте паставім і у самы-самы кут можа вось сюды ваткну. Ось так будзе. Мы пабудавалі зараз адзін цэнтр, які воркшоп, які будзе займацца тым, каб збіраць усё гэтае смецце. Таксама я падбудаваў адзін склад, які ўжо запоўнены на 100%. І зараз будзе будавацца наша навуковая лабараторыя. Даволі прыгожая яшчэ анімацыя забудовы ўсяго. Сюжэтна я вам ужо трошкі распавёў. Но ўжо новыя персанажы. Поўны надзор за намі будзе, будуць даглядаць. Таму што гэты праект каштуе да халеры. Сама ўзятая станцыя Тайкун — гэта галоўнае, ва што ўкінулася ўся карпорацыя. Спецыяльная сістэма DLS, Data Listening System, якая будзе назіраць за ўсім, што адбываецца. Ну, то бок яны сачаць за нашым прагрэсам, і яны жадаюць пабачыць, каб станцыя была ў поўным парадку перад запускам. Так, нам спатрэбна яшчэ ежу хаваць. Давайте-ка мы зробім склад з ежай. Вось гэта забярэм нам трошкі далей ёй. І нам спатрэбіцца, дзе людзі, месца там, дзе людзі змогуць жыць, правильно? Это мы займемся трошкі пазней. Вось гэта прыгажосць яны пакраху дабудуюць. Яны толькі зараз складваюць часткі гэтай лабараторыі. Хлопцы, хто рабіў, я не ведаю, там дакладна якая студыя, прапрацавала даволі шмат мелкіх момантаў такіх візуальных. Мне гэта вельмі падабаецца. Геймплейна ёсць невялічкія праблемы. Я пра гэта яшчэ распавяду. Гульня даволі павольная, то бок нават на максімальнай хуткасці гэта можа займаць пэўны час, нават простыя аперацыі. Я зараз максімальную хуткасць паставіў. І мы нават дата-лабараторыю будзем будаваць яшчэ пэўны час. І зараз яшчэ другі этап. Это нам толькі матэрыялы яна прывязла, зараз будзе будаваць сам будынак. Нагадваю, гэта максімальная хуткасць. Гэта галоўнае, на мой погляд, самы вялікі мінус гульні пакуль. Это яе хуткасць. Але ж прыгожанька. Калі на звычайнай хуткасці, то вось гэта так выглядае. Нам трэба падрыхтаваць поўнасцю ўсю сістэму. Зараз гэта толькі дадатковы будынак, які дазволіць нам апрацоўваць даныя, якія мы будзем збіраць пазней. Бо я ведаю, што нам гэта спатрэбіцца, і я калі гуляў, таксама я пабудаваў. Пачатку не ведаў навошта, але вось яна апынулася вельмі карыснай. Новая падзея. Як і у Frostpunk, тут і шмат зараз у сучасных гульнях гэта адбываецца, простым тэкстам нам будуць падкідваць некаторыя івенты. Дастрамом гэтая хуткасць не ёсць мінусам. Так, ёсць, але ж зараз гэта самая простая аперацыя. Некаторыя займаюць даволі шмат. Зараз у нас ёсць запыт ад нашых працаўнікоў аб тым, каб падрыхтаваць, даць доступ да ежы людзям. Мы абяцаем ім пабудаваць спецыяльны будынак, дзе яны могуць прымаць кафетэрый, карацей. Вось наш будзе кафетэрый, давайте яго можа піхнем вось сюды. Няхай тут будзе. І у нас не хапае будынкаў, наколькі памятаю, так? У нас насельніцтва, яно працоўнае становішча цудоўнае, то бок людзей хапае на ўсе працоўныя месцы. Я не памятаю будынкі. Недахоп будынкаў не паказваецца яшчэ, не? Не паказваецца, дзіўна. Павінны скардзіцца на тое, што няма дзе жыць. Таму што гэта плануецца доўгая аперацыя ўсё. Цілей не будзем шукаць? Не. Будзе больш жорстка.
Так. Гэта ёсць. Давайте яшчэ адзін склад. Складоў нам спатрэбіцца даволі шмат. Яны на кожны тып свой ідуць. Вось тут у нас будзе асноўнае складское месца. Так. Што ў мяне? Па будынак наконт ежы. Ежа, калі ласка. Ну так, я яго паставіў у прагрэс. Яны зараз будуць гэтым пакрыху займацца. Усё ў мелкіх падрабязнасцях. Вось люблю, калі ў гульне, у будаўнічай гульне можна наблізіць вельмі блізка. Мне за гэтага трошкі гэтага не хапае ў другім фростпанке. Бок можна паглядзець, вось там кантэйнеры розныя складзены. Гэта кантэйнеры канкрэтна з жалезам. Калі я зараз сабяру тут, давайте гэта у нас был план, што гэта сховішча ежы, так? Зараз яго людзі будуць займацца тым, каб ежу літаральна з гэтага месца перасунуць у сховішча. Можна будзе паназіраць. Чаму ніхто гэтым не займаецца? У нас жа павінна быць дастаткова працаўнікоў, так? Дзіўна. Так, добра. Сюды у нас пойдуць усе палімеры. У гэтай у нас пайдуць... Пакуль нам не тое, каб нешта патрэбна, давайте жалеза не апрацаванае, няхай будзе. Не, давайте будзе якраз такі метал апрацаваны ўжо. Гэту ежу. Вось, толькі зараз з'явілася, я толькі зараз націснуў. Зараз яны пачынаюць ужо складваць. Ну і вось іншыя кантэйнеры атрымліваюцца. То бок кожнае сховішча яшчэ можна заўважыць, чым яно займаецца і наколькі яно напоўнена. Адкуль бярэцца ежа? Пакуль што не адкуль, гэта тая ежа, якая нам была выдзелена самой карпорацыяй. Мы будзем самі сабе ежу тут вырошчваць. На станцыі. Нагадваю, мы падрыхтоўваемся да каланізацыі. Гэта каланізацыйны карабель, які выглядае вось так. З толькі адной секцыі даступнай нам, з якой мы пачынаем, нам наступныя павінны будуць адчыняцца па парадку, калі мы калі дасягнем ужо каланізацыйнага месца, бо для перавоза проста грузаў гэтага адно сектара хопіць. Астатнія сектары будуць толькі на выпадак, калі штосьці здарыцца. Такі пратакол усей станцыі. Ось, ну і калі шчыра, проста туторыял нам павучыцца таго, як гэта працуе. Так, будынак у нас усё яшчэ... Сталовая наша яшчэ будуецца. Якую нам па туторыялу патрэбна зрабіць? Administrator, I have an incoming transmission from Warduck Council member Henry Bargeville. Генрі Барджевіл до нас тэлефануе. Вітаю. Ва ўсіх рознае меркаванне наконт нашага падарожжа, навошта яно патрэбна, і некаторыя практычна проста падыходзяць. Некаторыя бачаць у гэтым нейкая далёкую будучыню і спосаб выратаваць чалавецтва. Некаторыя нашы канкурэнты. Мы не адзіная карпорацыя в гэтым сусвеце. Невялічкая кампанія жадае дапамагчы нам. Яны жадаюць супрацоўнічаць, і ў іх ёсць карабель невялікі каля нас у Рашанабе. Нам прапануюць зараз патрэніравацца з гандлем і перадачай рэчаў з ім. Добра. Даследаванне космоса. Да, я забыўся зусім. Я вам паказаў усё, глядзім. Нам доступна зараз сонечная сістэма для даследавання. Не тое, каб шмат мы можам узаемадзейнічаў, не тое, каб шмат узаемадзеяння у нас ёсць. Ёсць некаторыя падзеі на месяцы, ёсць падзеі на Марсе і на Сатурне. Можна туды паадпраўляць караблі. Караблей у нас пакуль няма. Гэта нам прапануецца зараз зрабіць. Навуковы карабель адзін пабудаваць. Давайте гэта зробім у першую чаргу. Пабудаваць яшчэ адзін грузавы карабель і давайте адзін майнінг-шып, як он, шахтёрскі карабель. Новая падзея.
Некаторым з працаўнікоў не хапае дзе жыць. Прапаную за 12 цыклаў вам пабудаваць жытло. Давайте наробім ім. Насельніцтва будзе жыць вось у гэтых доміках цудоўных. Я перабудую тут трошки. Раз уж мы тут скончылі. Вось так. Добра ўжо рабіць гэта, калі ўжо ведаеш, якога памера прыкладна будынкі будуць, бо дагэтуль было трошки складаненька умясціць усё. Это 3 будынкі, мне падаецца, іх не хопіць. Давайте яшчэ радок. Ось так, і тут будзе дарога. Дадаткова. Жалезна павінна хапіць. Дота карабель. На жаль, у нас месца ў ангары скончваецца. Гэта былі апошнія 3 месца. У нас было толькі 3 месца, мы ўсе іх выкарысталі зараз. Караблі таксама будуюцца, можна паназіраць за працэсам. Сістэма поўнасцю разлічана на самастойнасць, то бок будаўніцтва нават караблёў робіцца самой станцыяй. Уся станцыя гэта адна вялікая такая калонія ўжо сама па сабе. Вось мы толькі падрыхтоўваем яшчэ для запуска. Так, не хапае месца для людзей, яно яшчэ зробіцца, можна нікуды не спяшацца. Калі будзе навуковы карабель, мы яго адправім на місію. Можна адправіць. Мне патрэбна яго адправіць. Яшчэ пакуль не гаворыць, куды дакладна. Ну добра. Не бянтэжся. Калі нагаласуеш на доту, то будзе дота карабель у Дота 2. Так, ёсць. Больш дамоў. Ці хопіць нам, яны, мне падаецца, па 15. Так, па 15 жыхароў у доме, то бок на... Гэта будзе 45, гэта будзе цалкам 90. Я думаю, можна адразу будаваць яшчэ на будучыню яшчэ 3. Бо у нас не тое, каб даволі хуценька гэта скончыцца ўсё. Жалез актыўна выкарыстоўваецца. Цудоўна. Вось, гатовы навуковы карабель, ён адпраўляецца ў нас у док. Мы можам зараз карыстацца, а зараз займемся будаўніцтвам наших астатніх караблёў. Давайте адпраўляем наш навуковы на месяц. Што цікава, нават арбіты трошки. Нашы караблі даволі моцныя, то бок яны ляцяць не вельмі доўга там да Марса, а ляцяць усяго 2,5 цыкла, напрыклад. Да не адбываецца нейкую бясконцую колькасць часу. Вось, да месяца ўсяго 0,2 цыкла, вельмі хутенька. Адпраўляецца. Цыклы лічацца цыклы станцыі, то бок не цыклы зямлі, а цыклы абароты самой станцыі. Прылятае на месяц, і у нас падзея. Там ёсць старая закінутая база Аб'яднаных Нацый, ООН. Так, за базу ўжо не даглядаюць, дадатковыя сістэмы ўсё яшчэ працуюць, і іх можна імі скарыстацца і запусціць іх па новай. Мы дасягнулі базы ААН, і яна разгерметызавана. Сістэма на даследжванне ўсё яшчэ працуе, чакае прыказаў. Скарыстаемся слабасцю сістэмы бяспекі. Яна была зусім бескарысная як ААН. О, тут за ААН будзе яшчэ шмат пытанняў. Мы яшчэ пабачым. Не, на жаль, яна не трапіць на... Яна не частка пралога. За ААН там ёсць падзеі такія, не халеры сабе, фантастыка, што адбываецца. Ну ладно, мы скарыстаемся слабасцю ў бяспецы гэтай станцыі, і яна ўсё роўна закінутая. Няхай яны узламаюць яе. Можа, нейкія даныя выцягнем з яе. Ёсць. Будынкаў нам дакладна хопіць. На першы час. У нас усяго 79 працаўнікоў. Слухайце, я зараз зразумеў, у нас не хапае месца, дзе ім лячыцца, калі яны захварэюць. Давайте вось тут спецыяльна будзе шпіталь. Можа яго нават кудысьці запхнуць? Ну не, мне падаецца, гэта там туды я не запхну яго. Вось так давайте.
Можа там у той кут нешта атрымаецца паставіць. A science ship Нічога такога настолькі маленькага ў мяне просто няма. Ну так, давайте пакіну тут. Шпіталік будзе. У нас гэты грузовы карабель ёсць. Для гэтага яго Урсанабі прадставіць для нас ежу. Просто выдадуць. Гэта супрацоўніцтва гандлярства. Я зараз у меню, дзе я магу кантраляваць прыярытэты. Зараз у мяне ёсць толькі гандлёвы карабель у першым сектары, які клічцца Элдхрімнір. Я возьму, вось ёсць ежа доступна, якую ён можа прывесці. Я паставлю самы высокі прыярытэт, але ўвогуле я паставлю зараз, мне любыя рэсурсы будуць карыснымі. Там адзначым усё, каб ён займаўся здабычай усяго, што ёсць паблізу. То бок я толькі выставіў прыярытэт, а ён там сам займецца, прывязе, што будзе найбліжэйшае і што будзе карыснае. Вось. Навуковы карабель зрабіў даследаванне. Мы ўзламалі галоўную камп'ютарную сістэму, як вы і загадалі. І мы атрымалі нейкіх навуковых даных, паперкі і даныя, карацей. Добра. Гэта можна разабраць яшчэ саму базу, бо зноў жа каму яна патрэбна, правильно? Займаемся гэтым, і яны яшчэ потым гэтыя даныя перададуць мне. Гэта грузовы карабель, які мы адправім. Ён ужо прыляцеў з ежай, я так разумею. Правильно? Ад Уршанабі. Дзякуем вялікі за ежу. Паляцеў за новым. Мне падаецца, ён адзін заход не... А не, у адзін заход у яго атрымалася. Добра. Ёсць, ад Уршанабі атрымалі. Яшчэ 1,5 цыкла будуць займацца разбіраннем гэтай базы. Што яшчэ я магу пабудаваць пакуль? Прыярытэты. Давайте здабычу дронам. Вось гэта ёсць. Пакуль ёсць магчымасць. Здароўе. Так, у нас яно скардзіцца, што няма шпіталя. Но шпіталь павінен быць пабудаваны вельмі хуценька, так? Чаму яшчэ ён не будуецца? Вось толькі выехаў. Ты будзеш займацца будаўніцтвам? Ўжо пачаў. Цудоўна. Няхай займаецца. Так, ёсць. За самой базай трэба будзе назіраць. Зараз у нас у поўным добрым стане база. Поўнасцю усе сістэмы працуюць. Давер людзей на базе расце, што добра. Тэхналогій у нас пакуль няма, таму што у нас просто не хапае аніякай навукі. У нас літаральна мы максимум энергіі, як мне пашанцавала, у нас 60-60 энергіі выкарыстоўваецца. Я амаль прадзяўбаўся. Давайте пабудуем. Я яшчэ не магу. Мяне яшчэ не навучылі будаваць звонку. Алера. Трэба быць вельмі асцярожным зараз. Ніводны будынак я сабе дазволіць не магу. Новая падзея. Справаздачы. Мы атрымалі справаздачы, якія звязаны з Барджавіль Клайн пратаколамі аптымізацыі на барту Тайкун. Яны падкрэсліваюць, што некаторыя працаўнікі, члены каманды занадта шмат працуюць. Нягледзячы на той, кантракты Долоса даволі ясна гавораць аб тым, што усім патрэбна быць максімальна гібкімі. Гэтая сітуацыя ўжо пачынае ўплываць на мараль. Было бы добра атрымаць яшчэ дадатковых працаўнікоў альбо знізіць колькасць працоўных месц. Давайте запытаем яшчэ дадатковых людзей з Уршанабі. Нам спатрэбіцца гэта. Можа, яны могуць дапамагчы. Так, яны гатовы прывесці, даць нам яшчэ 20 новых працаўнікоў. Цудоўна, дзякуем вялікі. Тады гэтым займецца наш карабель. Як вы бачыце, ён ужо аўтаматычна паляцеў заняцца гэтым. Ён забірае з Уршанабі, які вельмі блізка знаходзіцца, і забірае адтуль. Базу амаль разабралі на месяцы. Яны перадуць зараз усю навуку, якую сабралі таксама. У мяне хопіць месца для жытла? Я так разумею, што хапае. Так, яшчэ запасам. Энергіі няма. То бок я нічога не магу пабудаваць без таго, каб вырубіць увесь сектар. Так што вельмі асцярожненька зараз. Падзею скончваем. Разабралі базу.
Нягледзячы на тое, што большасць рыштунку была ўжо пашкоджана, у нас атрымалася здабыць трошкі карысных ресурсаў і 90 навукі. Цудоўна. Яшчэ яе будзе перадаваць. Навуку зараз перададуць з месяца. Чакаем. Насамрэч нам больш няма чаго рабіць. Просто чакаем, пакуль навука будзе перададзена. Гэта наш асноўны зараз квест. Для тых, хто можа толькі далучыўся. Іксіон — гэта гульня, якая ў сваёй ідэі пачынаецца ўсё даволі проста. Мы займаемся тым, што падрыхтоўваем карабель для каланізацыі нейкай магчыма падыходзячай планеты. Наша мэта зараз у сістэме нашай сонечнай падрыхтаваць карабель, які будзе поўнасцю самадастатковы. Ён будзе вольны спраўляцца з любымі праблемамі. Потым падрыхтаваць яго для скока ў бліжэйшую сістэму Альфа Центаўры і назад. Усё даволі проста, гэта праверка ўсіх сістэм. Пасля гэтага ўжо будзе сапраўдны скок на далёкую дыстанцыю. Так. Доктар Абінау Манчы, мы працуем на карпорацыю Долас, яна і пабудавала гэтую станцыю, і ёй належыць даволі шмат. Яна ўжо больш вялікая за большасць дзяржаў. Greetings, Administrator. I'm Dr. Abhinav Munshi, Dolo's expert in compartmentalism and medicine, and a member of the Marduk Council. I'm glad to finally meet you, even in this digital manner. Your psychological test results Яна задаволены маімі тэстамі медычнымі. couldn't be here today. Ну, мы ж самы кіраўнік гэтай базы. Introducing you to the final stages of the Vol Engine integration Vol Engine. Вось Vol рухавік. Ён і будзе якраз такі нашым дазволіць нам скокнуць у Альфа Центаўры і назад. and enhancement capabilities. You'll then be able to begin researching the EVA airlock and assess its compatibility with the Tycoon's core systems. I hope that the work of our team will ensure that you're equipped to deal with most situations you encounter up there. Ось, нам зараз дадуць яшчэ This is a far less fancy схемы дока для таго, каб для выхада ў блізкі космас. То бок гэта літаральна для таго, каб адрамантаваць станцыю альбо нешта такое. Прыгожы аналіз крыві самы цудоўны, яны такога яшчэ не бачылі. Ім вельмі спадабалася, натхнёныя маім аналізам, маімі аналізамі. Давайте... ён мне зараз яшчэ не даў. Так, вось, дадуць нам зараз магчымасць будаваць... яго трэба даследаваць, зразумеў. Даследаванне, док. Цудоўна. Это наша дрэва тэхналогій. Тэхналогій выглядае, што не шмат, не тое, каб зусім зашмат, але ёсць нюансы. У кожнай тэхналогіі ёсць яшчэ паляпшэнне. Вось зараз, калі заглянуць, у аднаго карабля, напрыклад, яшчэ спіс з 8 пунктаў, якія яго могуць палепшыць рознымі шляхамі. Так што, у прынцыпе, яно, нягледзячы на тое, што яно маленькае, яно насамрэч неблагое. Калі мы яго дабудуем, то мы зробім сабе яшчэ сонечных панеляў, бо гэтых не хапае. Мы літаральна зараз не можам сабе дазволіць пабудаваць штосьці яшчэ. Я думаю, нават можа некаторыя... Давайте некаторыя з нашых складоў адключым, бо неабходнасці ў іх няма зараз. Склад ежы нам спатрэбіцца, склады жалеза таксама. Я так гляджу, увогуле жалеза будзе праблемай трошкі. У нас оно ўжо перагружана даволі. Даследаванне ў працэсе, і я адправіў навуковы карабель, пакуль ён гаварыў, я адправіў навуковы карабель на Марс. На Марсе ёсць нейкая база. ААН установила базу на Марсе, і каманда зараз... У іх нейкая праблема ў сістэме, падачы кіслароду. І яны заклікалі нас, карпорацыю, на дапамогу. Прапануем ім сваю дапамогу. У нас ресурсаў хапае, самых базавых, так што паглядзім, што яны яшчэ пажадаюць, можа ім дапаможам нармальна. Яны, мой карабель прыляцеў. Так, што ў іх? Мы можам адрамантаваць узамен... можам абмяняць гэта на ресурсы, альбо на навуковыя даныя. Давайте на навуковыя даныя. У нас не тое, каб ёсць праблемы з ресурсамі. Накіруем наш грузовы карабель, няхай прывязе туды каманда навуковая будзе займацца ремонтам, і зараз адправіцца наш... я адключыў гэта... Ось, уключым яго назад, каб загрузіць сюды. Ресурсы паехалі.
Есть. Грузовой корабель их забирая и отправляется. И отправляется. Что у нас там з навукай? Амаль даследавалі гэты док. Зараз я яго і пабудую. Поставим. Ён гіганцкі, займае шмат месца. Я не памятаю, колькі займае яшчэ адна станцыя. Давайте вось так у гэта месца поставим. Там будзе яшчэ адзін выхад. І ён павінен змясціцца. Я просто не ўпэўнены, які ён дакладна па памерам. Як там, грузовы карабель яшчэ будзе ляцець? Даволі доўга. Я не бачу, дзе, калі дакладна ён прыбудзе. Ну, добра. Давайте паскорым час. Гэты док літаральна для невялічкіх дронаў, як можна пабачыць, яны нават укамплектаваныя, падсвечвае. Памерам з чалавека. Літаральна невялічкія дроны, якія будуць дапамагаць будаваць, дабудоўваць наш тайкун, нашу станцыю. Навукоўцы скончылі са сваёй задачай. Яны адрамантавалі сістэму і падвысіліся адносіны так, на 42%. Адносіны падвысіліся, нам дадуць зараз навуковыя даныя. З гэтага мы накіруем наш навуковы карабель на Сатурн. На Сатурне у нас нешта ёсць. Нейкі след. ЕКП-сістэма, я не ведаю, што гэта такое. Знайшлі каля Сатурна. Ага, ЕКП-тэхналогія гэта эксклюзіўна належыць Доласу і толькі Доласу, то бок нашай карпорацыі, але ў запісах указана, што ніхто не выконваў місіі ў гэты сектар. Сігнатура хутка ўвайдзе ў атмасферу Сатурна, то бок трэба паглядзець, што там такое. Можа нешта, што належыць карпорацыі. Ёсць. Вось што скажу невялічкі правісон у гульне, гэта вось зараз, напрыклад. У мяне няма такога, што я павінен нешта рабіць. Мне патрэбна проста чакаць. І такога будзе даволі шмат. Чым далей, вось, ну, пакуль я нагуляў, можа, 3-4 гадзіны. Упс. Вось зараз дагуляўся. Трэба падключаць непатрэбныя сістэмы. Давайте яшчэ... Ці адзін з дамоў, можа, не патрэбна. Вось адзін з дамоў. Не, гэтага не хопіць. Давайте... Ежу пакуль адключым. Часова. Можна навуковы цэнтр было бы адключыць, ну да ладно. Пабудавалі гэтую. І сонечныя панелькі, калі ласка, у першую чаргу. Адпраўляюцца наши маленькія караблі. Дроны. Вітаю, Мета Ігорый. Маленькія наши дроны зараз адправяцца і пабудуюць нам сонечныя батарэі, якіх нам зараз не хапае. Людзі могуць быць трошкі незадаволены, бо электрычнасці няма. І зараз яны нават пабіраць не могуць. Прыйдзецца пачакаць ім. Навуковы цэнтр я пакуль спыняць не буду. Давайте адправім яшчэ нейкае даследаванне. Ферма... Вось. Ферма жукоў. Што же мы будзем есці? Здагадайцеся. Што бы гэта магло бы быць? А чаму няма? Не хапае... Ага, мне патрэбна будзе. Адключаем гэты склад, уключаем гэты склад. Мы зараз літаральна любой будынак, і любы будынак у нас уся электрычнасць упала. Так. На сонечныя панелі уйдзе 10, як ён, палімераў. Амаль доставілі. Цудоўна. Зараз яны будаўніцтвам і займуцца. Можна, ў прынцыпе, паскорыць зноў час. Навуковы карабель скончыў? Скончыў. Давайте адправім яго да Сатурна. Няхай паглядзіць, што там за сігнатуры такія былі. Палова ёсць. Амаль. Сонечныя панелі гатовыя.
Можна паглядзець вось гэтыя, зараз з гэтага боку бачна. Трошачкі сонечных панеляў, не шмат, але ёсць. Тады я магу ўключыць сабе зноў усе склады. Палімераў у мяне амаль скончыліся, 15 толькі, гэтага недастаткова. Давайте навукова... Так, фермы будуць зараз. Я тады наступнае буду падрыхтоўваць зонды, бо зонды вельмі карысная рэч, каб знайсці новыя рэсурсы. Вось. Даследаванне ў сістэме ўвогуле правадзіць. І яшчэ давайте. Можа давайте яшчэ... Так, сонечныя панелі... Ну так, яны нам абыдуцца яшчэ у 10 палімераў. Не, давайте без гэтага. Нам прапануецца пабудаваць вол-рухавік, які патрэбны нам для скока. А потым яны нам помсяць і будзе у нас сюжэт касмічнага дэсанту. Я спадзяюся, што не. Не хапала мне гэтага. Так, зробім даследаванне на Сатурне. У рухавік мы, в прынцыпе, можам падрыхтаваць і зараз, я думаю. Так? Давайте рухавік рабіць. Займуцца зараз будаўніцтвам яго. Патрэбіцца 100 металла, нам якраз гэта расчысціць трошкі тэрыторыі тут. Трэба здабыча ежы. Вось яна ферма. Будзем рабіць тут радок. На будаўніцтва рухавіка. Нагадваю, вола-рухавік гэта той, які нам спатрэбіцца для скока ў Альфа-Цэнтаўры і назад. Гэта будзе праверка сістэм, адна з апошніх праверак сістэм базы Тайкун. Перад тым, як скокнуць ужо да экзапланеты нейкай. Вязуць жалеза. Як там у нас навуковы карабель праз пояс астэроідаў праходзіць. І хутка будзе каля Сатурна. Цудоўна. У нас пакуль не бачна, як будуецца? Не бачна. Давайте-ка паназіраем. Яшчэ не прывязлі ўсё жалезо, давайте. Няхай прывязуць, паназіраем, як яны будуць будаваць рухавік. Сто гэта да халеры. Займе пэўны час. Фермы нам здабудуць таксама дастаткова ежы на першы час. Я не ўпэўнены, 2 ферм можа нам і не хопіць. Патрэбна 10 ежы. А яны робяць колькі? Одну у цыкл. А ядуць яны кожныя 5 цыклаў. То бок літаральна па маіх падліках атрымліваецца, што гэтых 2 нам дакладна толькі каб падтрымаць. Мы дадаткова ежы збіраць не будзем. Мы рушым... Так, мы яшчэ будзем актыўна перасоўвацца. Сэнс гульні, зараз гэта толькі праверка сістэм. Увесь пралог толькі тое, як мы правяраем сістэмы. Вось будуецца наш рухавік. Спецыяльны для скокаў. Гэтая база зараз на арбіце Зямлі будзе падрыхтавана, яна падрыхтоўваецца спецыяльна для падарожжа да экзапланеты. Мы знаходзімся на арбіце, зараз праверка ўсіх сістэм, плюс мы яшчэ павінны даказаць, што мы здольны быць самастойнымі. То бок нам не дапамагаюць аніяк. Мінімальная дапамога, толькі кансультацыі. Мы павінны паказаць, што мы можам самастойна вырашаць праблемы, якія могуць узнікнуць. Вось, таму што будзе, яна разлічана на самастойнае існаванне і ўзаемадзеянне ў космосе. Нам тэлефануюць. Нам дадуць новых яшчэ рэсурсаў, то бок ежы, і новых працаўнікоў прывязуць. Зараз у нас хутчэй за ўсё адправіцца карабель для гэтага. Так, у нас скончваецца ежа, калі ласка, падвысіць выраб. 3 фермы патрэбна. Вось якраз я яшчэ одну ферму пабудую. Насамрэч, мне спатрэбіцца значна больш, таму я наперад адразу зраблю вось гэта. Я спадзяюся, у мяне за гэтага электрычнасць не скончыцца. Хутчэй за ўсё скончыцца, выглядае так. Мне палімераў толькі не хопіць. Так. Ёсць, у нас прыляцеў наш карабель да Сатурна. Сігнатура ад ЕКП-сістэмы была знойдзена каля Сатурна.
Яна належыць толькі Доласу, гэта вось тое, што мы чыталі. Але запісы паказваюць, што кампанія ніколі не запускала ніякую місію каля у гэтым рэгіёне. Адправіць сістэму, каб знайсці іх, альбо паспрабаваць проста знайсці кавалкі, нешта з арбіты. Так, 3 цыклы патрэбіцца. Это тюлені. Так, лётаю, касмічнае тюлені. Мы пакуль не замярзаем, на жаль. Жалеза амаль усё. Гэта невялічкая праблема. Я зараз, можа, занадта нават набудаваўся ўсяго. Плюс яшчэ мне падаецца, я колькі выкарыстоўваю 5 электрычнасці. А не, мне ідэальна хопіць электрычнасці вось на гэтае ўсё. Мне ўсё яшчэ патрэбна. Дроны. Давайте падрыхтуем базу дронаў, бо мне патрэбна будзе даследаваць. І пасля гэтага, як мы скончым з дронамі, я адразу буду даследаваць базу, не базу, сталелітейную. Яна нам спатрэбіцца, каб пераплаўляць жалеза ў вось гэтыя матэрыялы. Жалеза мы нават яшчэ не здабываем, халера. Я, можа, зараз занадта ўсяго набіраю. Так, а дзе мой працоўны гэты грузовы карабель? Чаму не забірае... Дзе ты? Кіраванне флотам. 50 чалавек. А чаму яны не вось он займаецца перавозам. У нас дамы скончваюцца ўжо. Добра, чакаем базу дронаў. Я яе пастаўлю вось у гэтае месца, яна павінна змясціцца, таму што ў мяне папярэдні раз змясцілася. Вось, і калі будзе дастаткова месца, я вось сюды дамы яшчэ пастаўлю. Калі не, то я дзесьці ў цэнтры вось тут размяшчу. Бо людзей усё больш і больш прыбывае. Даследаванне яшчэ 1,5 цыклы. Добра, чакаем. Смецце ўсё прыбралі, давайте яшчэ пачысцім тут, а то ў мяне неяк яшчэ забіраў рознае смецце проста. Это літаральна толькі для гэтага і рабілася. Давайте яшчэ я зраблю вось такую дарогу. Ось так. І пагляджу, што змесціцца яшчэ. Тут дамы могуць пралезці. Раз, два толькі, 2 дома. На жаль, на жаль. 63 месца жытла не хапае. Так, калібрацыя скончваецца. Наш жа рухавічок. Так, з намі зараз гатовы звязацца самы галоўную карпорацыю. Я зараз... яна сама пераключыла наступную. Лідар карпорацыі жадае з намі звязацца, таму што мы паспяхова прайшлі большасць праверак. Нам дазволена зараз займацца яшчэ... Што яна сказаў? Там тест каланізацыі і вышэй. Я магу? Не магу пракруціць. Я магу? Вось так магу. Так, праверкі. Калі мы дасягнем Проксіма Центаўры... выбачаюсь, не Альфа Центаўры, хто кінуў на бан маланка? Пачакайце-ка, у які момант? Я нешта прапусціў? Альбо я забыўся ўжо. Дайце-ка я хуценька зазірну, гэта ў спісе гульні такое? Так. Бачу. 100 на бан молотка. Так, узгадаў. Ось зараз узгадаў. Молоток сам на сябе кінуў. Гэта і Ванір Долас, і ёсць лідар карпорацыі Долас. Ён наш па тыпу самы высокі босс. У яго зараз ён будзе доўга расказваць пра тое, як ён бачыць, што гэта адзіны спосаб выратаваць чалавецтва, гэта адправіцца да экзапланет, і гэта адна... Мы самі прывялі ўсё да такога крызісу, і трэба нам глядзець у будучыню.
Вось, запуск. Remain sheltered from the horror Угу. Я магу умясціць, але гэта літаральна ўсё месца займе. Ну давайте. of civilization will wither Нам вельмі спатрэбіцца гэта дроны нашае ўсё зараз будзе. the values of the past. As we prepare to leave this system for the first Не дроны, выбачаюся, зонды, якім мы будзем даследаваць тэрыторыю навокал. pick up and take forward with us through Dolos. I am offering man Падзея каля Сатурна. Што ў нас там ёсць? Пратотып ракеты, які быў адпраўлены ААН, выкарыстоўвае варыяцыю ЕКП. Угу. Мы разабралі яго і атрымалі схемы яго. alternative means of survival. Яны там эксперыментуюць са сваёй версіяй ЕКП-сістэмы нейкай. Do you recognize why I have done all of this? Having foreseen our fate, I became fixated on altering it. I set about fashioning the ropes and tying the knots that would bind together this magnificent ship. It is true that our time in this world is brief, but at least I can rest assured knowing that my legacy will endure for eons. Калі шчыра, я думаю, што гэта... Я думаю, з-за таго, што я не ведаў, што рабіць, гэты момант мы ўжо можам скокнуць да Проксімы Цэнтаўры. Carry the fate. Я думаю, што Альфа Цэнтаўры чамусьці. Не, там Проксіма Цэнтаўры, па-мойму, нашае месца, куды мы скокнем. Я думаў, што яно заняло, можа, у мяне 1,5 гадзіны, можа, 2. Зараз я ведаючы ўсё адразу хуценька проста пратыкаў, і мы гатовыя, у прынцыпе. Так, адзінае, што месца для жытла не хапае, я трошкі занадта не разлічыў. Так, давайте наш... Я магу зараз тайкун. Вось, па прыказу, карацей, частка сістэмы, мы накіроўваемся зараз на арбіту месяца, нам пакажуць, будзе зараз праверка рухавіка, які нас будзе перасоўваць на недалёкія дыстанцыі, то бок у межах зоркавых сістэм. Вось, і будзе яшчэ, мы з арбіты месяца паспрабуем наш скок. На бан малатка адправілася яшчэ 100. Оп, давайте я отключу пакуль запуск дронаў, бо літаральна ў мяне электрычнасці не хапае. Блин, а як мне так рабіць? Ну давайте пакуль пакіну як ёсць, бо нам трэба будзе яшчэ нешта планаваць, і дамоў не хапае, халера. Давайте, можа, насельніцтва, яшчэ дамоў, хаця бы трошки. Раз, два, тры, і там не змесціцца больш, так? А калі... Зараз я просто разлічваю месца на потым. І тут не змяшчаецца. Ну тады тут дамы ў любым выпадку. Раз. І няхай 2, ось так. Больш не памесціцца нічога. І вось тут яшчэ некалькі дамоў. Паспрабуем умясціць усіх, каго можам. Мне падаецца, я так зараз усю железа прадзяўбуў. Давайте гэты не будаваць, калі ласка. Адмяніць. Хоць на штосьці. Вось так няхай. У нас амаль скончылася жалеза. Яны пакуль будуць займацца будаўніцтвам. Пакуль сістэма наш тайкун перасоўваецца з месца на месца, на жаль, у нас няма батарэй, і таму у нас не будзе магчымасці, у нас не будзе нічога працаваць унутры, пакуль мы будзем ляцець да месяца. Але давайте зробім гэта. У любым выпадку гэта частка працэдуры. 0,7 цыклах, это вельмі коротенько. Старт. Паляцела, можна пасачыць, як мы ляцім. Лётае гэтая сістэма проста кабзда, то бок гэта не паскораны час. Не-не. Это вось так носіцца гэты карабель наш. Усяго за 0,7 цыкла мы прыляцелі да месяца. Зараз яшчэ займе пазіцыю, но разгортвацца будзе даўжэй, чым лётае. Можна забараніць глядзець? Я шчыра не ведаю. А тут 2 направляецца яшчэ 1000. Дзякуй, Рікі. Добра. У нас амаль усе сістэмы правераны. Трэба праверыць, зрабіць wall jump, і гэта канец пралога. Мы будзем гуляць далей яшчэ, таму што я не разлічваў. Я думаю, што я шчыра буду гэта 2 плюс гадзіны яшчэ рабіць. Мне падавалася, гэта значна даўжэй.
Я змірився з дотою і... Та? А що? Що робити-то? Так, давайте дадим им хотя бы будиночки добудовать. Зараз буде пригожий ролик со скоком. Тому я ожидаю уже полностью подрихтовать навод доми, как тут уже було скончено. Оп. Ну відомо, електричність скончилася. Один з будинків відключим. Power restored. Ці варта мені може... ні, халяра з їм. Припиню я ще, може, матеріали спотребляться. Добре, давайте глядеть. Скок у Проксиму Центавру. Подрихтовка для активації. Усі кораблі повинні вернуться All ships must return для подрихтовки. before Volt jumping. Усі системи зараз ідуть, уся електричність, яка є, ми заробляємо, вона уходить зараз на подрихтовку руховика, тому прийдеться секторам посидіти без електричності. Full engine ready. Чи ви готові? Готові. The Earth, our home, she is unique. Held in its bosom are the ingredients of evolution. Beyond raw survival, beyond the safety of comfort, we, humanity, pursue something greater. We have learnt, persevered, shaped our knowledge from that which is found in the furthest realms of science. However, humanity has brought destruction to the earth, polluted its blood, choked its breath. Today we are У сенсі немає, його, він просто може тихий We був. know the taste Могу of a повинен dying быть. world. But the earth is not to be our grave. A mother does not wish to see her children disappear with her. She wishes to see instead courage in her children, to carry on. Dolos carries this courage. We have gone further than any nation, moved faster than any corporation, hand in hand with those who, like us, carry that courage. The Tycoon Station is both an epilogue of these endeavors and a prologue to humanity's next steps. Our Council of Scientists leads the vanguard. They know, as do we all, that the survival of humanity now depends on what we glimpse out there in the dark. That we are masters of our own destiny. That we must go as a species bound together, pushing further into the unknown. We set sail on this new sea because there is hope to be found, horizons to explore, and because our very existence depends on it. I give you the stars. I give you the full engine.
Full jump complete. Ось з гэтага моманту наша каланізацыя пайшла не па плану. Several anomalies detected. Multiple digital security breaches found within. Ідзе паўная ацэнка таго, што ў нас ёсць. У нас ёсць парушэнні ў нашым рухавіке, які ўжо немагчыма выкарыстоўваць. Ёсць пашкоджанне самого корабля, ну і як зразумела, што месяцу кабзда. А ніякай камунікацыі з зямлі больш не ідзе. Верагоднасць выжывання знаходзіцца на ўзроўні 7%. Мы месяц разбурылі, так? Выглядае, што так. Протоколы выживания Мардука активованы. Новые цели миссии — выжить. Выживание человечества зараз залежить у знаходжанні падыходзячай экзопланеты. Недахоп ежы. Адрамантаваць карабель. І вось тут пачаўся фростпанк. Так, новая падзея. Адміністратара. Шмат у каго шмат людзей галадаюць. Тут шмат тэорый нейкіх, якіх я не думаю, што існуюць. Неконт Барджавіль, прадугледжваючая тэорыя, прадуктыўнасць хутка ўпадзе на 23% і доўгае галаданне толькі падвысці яго до 75%, але таксама можа падняць нежаданае павядзенне на борту Тайкуна. Так, абяцаць, што у бліжэйшыя 20 цыклаў у сектаре 1 будзе 40 юнітаў ежы. Далей яшчэ. Адміністратар. Мы пабачылі, што месяц разваліўся на кавалкі. Каманда ведае пра гэта, і шмат чутак распаўсюджваюцца скрозь усю станцыю. Нам трэба зрабіць афіцыяльную заяву. Так, абвінаваціць у Доласа было шмат ворагаў. Штосьці здарылася падчас тэставага скока. З-за таго, што гэта была падзея з 40 янотаў ежы. Не, 40 юнітаў ежы. Ну, тут, типу, як яны па-іншаму, карацей, кавалкі, не кавалкі, ну, карацей, 40 ежы. Ось, з-за таго, што гэта быў такі была такая значная падзея, гэта была ідэальная магчымасць для іх, каб нанесці, ну, парушыць нашыя планы. Другі варыянт, гэта мы самі ў гэтым павінны. Нягледзячы на ўсе меры бяспекі, была памылка ў сістэме у самым момант скока, і гэта адарвала кавалак месяца. Адарвала яны называюць гэта вось прастору варп мясцовая, самападобная прастора, self-similar space, у якім мы былі. Так, і гэта шмат нашкодзіла чалавецтву, альбо гэта быў шлях чалавецтва. Улікі гавораць, што у сонечнай сістэме прайшло шмат часу. Знішчэнне месяца, хутчэй за ўсё, наступствы дзеянняў чалавецтва. Вось. Мы бачылі ў роліке, што гэта літаральна падчас нашага скока адбылося, таму, ну, невядома, хто гэта. Нельга есці янотаў. Добра, я думаю, я як янот згодны. Так. У Доласа было шмат ворагаў, давайте такі варыянт. Нам трэба давер упаў. Новы адміністратар. Каманда задае шмат пытанняў наконт стана зямлі. Паводнічыя алгарытмы Мунчі, я не ведаюць, гавораць аб зніжэнні прадуктыўнасці на 22%, калі гэтыя пытанні не будуць адказаныя. Як адміністратар станцыі Тайкун, вам трэба знайсці хутка адказы на гэта. Трэба адправіць экспедыцыю на зямлю. Добра. Я спыню зараз, таму што зараз нашае выжыванне. У нас зараз пашкаджаецца, у нас ёсць парушэнне стан нашага карабля, ён бясконца пастаянна зараз працякае. Нам трэба сачыць за яго станам. У нас не тое, каб шмат жалеза. У нас няма магчымасці адпраўляць зонды зараз.
вельмі абмежавана, але давайте зробім, што можам. У нас даступнага, як можна пабачыць, зямля перасунулася на іншае месца. Прашло нейкі час, гэта адбылося не імгненна. Гэта гаварыў яшчэ карабель, ну, шыі наш карабельны, што сонечная сістэма прайшло больш часу, чым мы разлічвалі для нашага скока. Зямля узначна, то бок прыкладна, калі яна была тут, як мінімум амаль год прайшоў з таго моманту, як мы скокнули туды і назад. Так, у нас ёсць рухавік, які мы ніколі не правяралі, а давайте праверым яго каля зямлі. Яны правяралі гэты рухавік. Ён быў правераны. Нам яго нават не даверылі, пакуль не праверылі ўсё ли працуе на станцыі. То бок ён павінен быў працаваць проста 100%. Штосьці пайшло не так. Пытанне што? На гэта ў мяне адказу няма. Я нават не гледзячы на тое, што я ўперадзе зараз у гульне, я не ведаю, у мяне шмат пытанні толькі з'яўляюцца. Таму што я не ўпэўнены, што прайшоў год. Я не ведаю, тут няма інфармацыі пра тое, колькі часу прайшло. Няма месяца, няма прыліву-адліву, а на крэветкам. Ну, там значна ўсё горш. Зямля. А ніякіх сігналаў. Мы не атрымліваем зямлі. Акіяны выглядае так, што як выпарыла ўсе акіяны, і на паверхнасці рэзка паднялася тэмпература з самого моманту, як мы апошні раз былі на яе арбіце. Проверка атмасферы показывае, што на паверхні знаходзяцца моцныя пылавыя штармы і значна высокія ўзроўні СО2, радыяцыі і мікрапластыка. Сіняя планета ніколі не будзе такой, якой яна была раней. Добра, давайте наш навуковы карабель. Планк. Направим туды. Праверым, ці ёсць там крэветкі. Давер значна падае. Карабель сам разваливаецца. Мы можам адправіць аўтаматычныя сістэмы ремонту, але ж мы сабе пакуль не можам дазволіць, пакуль не знойдзем дастаткова металу. Я здыму з паузы гульню. Нам трэба зарабіць сабе... Я магу сабе дазволіць? Давайте... Ежы не хапае, людзі галодныя, таму што мы доўгі час правялі ў космосе. Я думаю, адключыць вось гэты... Так. Склад один отрубили. Мы можем зараз... Сколько на гэта патрэбна? 6. Мне патрэбна яшчэ один склад отключить. Давайте вось гэта. Я могу включить нашу систему с дронами. И запытаю... Калянска один... я ж не смогу перапрацаваць гэта. Не гледзячы на дрона. Мне патрэбна даследаванне зрабіць. Стальная фабрика. 45 навукі. Нам не хопіць. Але пачнем. Фабрика по вырабу сталі. Прыбыла навуковы карабель. Мы ўжо ведаем базовую інфармацыю. Можна спрабаваць знайсці галоўную базу Долоса. Так. Давайте яе, на яе менш за ўсё часу сыдзе. Можна знайсці, дзе наша хата знаходзіцца, альбо просто абшукаць усю паверхню ў пошуках выжылых. Давайте паглядзім, мы ведаем, дзе знаходзіцца месца карпорацыі галоўнае, можа там нешта нейкія даныя ёсць. На гэта цыкл ідзе. Я пакуль не магу запусціць аперацыі па ремонту свайго корпуса, бо літаральна я жалеза ўсё праем вельмі хутенька. Думаешь, мы перасунуліся ў часе так далёка, што людзям на зямлі прыйшоў кірдык? Я дакладна ведаю з роліка, мы ведаем, што месяц разнеслі мы, але ці мы знішчылі паверхню планеты? Вядома, што астэроіды павінны былі ўпасць на паверхню. Дакладна, 100%. Але гледзячы на тое, як мы зараз будзем вывучаць, мы па новай зараз будзем вывучаць сонечную сістэму, ёсць падказкі на тое, што прайшло не адзін год. Ёсць інфармацыя, можа, іх можа быць як 10 гадоў, так і 100. Месяц ён уже сапраўды аддаляецца ад зямлі, але на гэта спатрэбіцца значна больш часу. І раздзяўбалі мы яго, там літаральна было бачна, то бок выбух, і пасля гэтага кавалак месяца адарвала проста. Літаральна ў момант нашага скока. З іншага боку, калі паглядзець, я ж магу зараз паглядзець, як гэта выглядае. Увогуле скриншотик сабе можна рабіць. Я магу неяк схаваць? Вось. Не? Блин, не тое.
Ось там зямля. Бачыце, у якім стане. Я магу зараз неяк схаваць інтэрфейс, цікава. Не бачу як. Хацелася просто скриншотик сабе зрабіць прыгоженькі. Чым ёсць зраблю. Ось. То бок мы зараз не на тым же самым месцы каля месяца, але як можна пабачыць, мы разнеслі яго добрую трэць прыскокі. Магчыма, штосьці з гэтага ўпала на зямлю, але ці гэта было галоўнай прычынай смерці чалавецтва? І ці ну там адразу скажу, абшукванне зямлі мы ніякай інфармацыі толкам і не знойдзем. Толькі тое, што ўсё было дрэнна. Динозавры унутры месяцу не выжылі. Шкада динозавраў. Так, накраміць чахароў, знайсці астэроід, дзе будзе жалеза. Гэта карысна, гэта абавязкова нават. Мы зараз зрабілі дрон. Давайте адправім у пошуках жалеза. Запусцім яго. Шукаем дзесьці. Вось тут ёсць. Каля нас адносна недалёка. Ці можа бліжэй дзесьці ёсць, не? Мне падаецца, гэта будзе бліжэй. Давайте адсюль. Тут ёсць астэроід з жалезам. Вось наш дрон адпраўляецца і прыляціць і знойдзе астэроід. А мы пакуль агледзім на планету Зямлю. Так, база Долоса, якую яны выкарыстоўвалі, ідэальна, ну, па тыпу, цудоўная база была знішчана. Толькі некалькі кавалкаў металла засталося, раскінутых па сухой разваленай зямлі. Ніякіх прызнакаў выжылых. Даныя будуць і метал. Добра, давайте пашукаем выжылых. Зараз наш грузовы карабель даставіць нам металу, які нам вельмі патрэбны. Метал нам спатрэбіцца. Зараз мы тады запусцім аўтаматычны ремонт. 2,1 металла у цикл, каб один кавалак у нас зараз бясконца разваливаецца карабель. Вельмі моцна. Нягледзячы на тое, што мы будзем бясконца праводзіць ремонт, мы атрымліваем толькі 1+1 ремонта цэласнасці корпуса. Грузовы карабель прыбыў. Бедны блендер не набудзе сабе казино з блэкджекам і курвамі. Так, лунапарк мінус. Жалеза зараз з паверхні зямлі дастаўляецца нам. Уршанабе. У нас ёсць сігнал ад Уршанабе. Але карабель разламаны на 2 кавалкі і не перадае ніякіх сігналаў. Так, я магу сабе дазволіць... Я баюся будаваць сабе яшчэ сонечныя панелі, але мне патрэбна іх пабудаваць. Давайте ўсё ж такі пабудуем. Мне патрэбны вось яны. Так? Яны не з метала. Бо на гэта выходзяць апошнія палімеры. Літаральна. Дзесяць палімераў пойдзе на сонечныя панелі, і у нас застанецца толькі... У нас не хопіць? А не, яны вязуць зараз просто ў гэты момант, я ўжо напужаўся. Так. У нас будзе зараз... Вось. Будуць сонечныя панелі, я смагу дазволіць сабе сталеліцейную. Тады. Таму што так у нас просто не змясцілася б яна па электрычнасці. Здабыча зараз. Грузовы карабель паехаў. А чаму ты грузовы карабель у першую чаргу абіраеш неапрацаванае жалеза? Давайте змянім прыярытэту. Калі ласка, прыярытэты на неапрацаванае жалеза ніжэй, увогуле на ўсе неапрацаваныя матэрыялы і трошкі ніжэй. Усё астатняе няхай будзе на самым высокім прыярытэце. Бо зараз ён прывязе нам, а на халеры нам патрэбна. Вось ён змяніў свой прыярытэт, паляцеў на зямлю. Асраліваюся палімеры. Дакладна, 100%. Яны мне патрэбныя, яны іх кудысьці падзелі. Так, што ў нас яшчэ? Навуковая 0,4 цыкла. Добра. І з'явілася больш электрычнасці. Давайте запускаць тады яшчэ нашы непрацуючыя сістэмы. На іх ужо хапае месца. І
фабрика, праз колькі? 69% даследавання. Трэба яшчэ Science пачакаць. ship team has completed a task. Каманда навукоўцаў скончыла. Прамахнуўся. Каманда навукоўцаў скончыла. Пасля доўгіх пошукаў мы не знайшлі нічога, акрамя развалін. Ніякіх прызнакаў жыцця, нават трупаў няма. Лунаклізм выглядае так, што прывёў да серыі падзей, якія прывялі да калапсу тэрмаіндустрыяльнай цывілізацыі. Зямля больш стала таксічнай і пустэчы перасякаюць моцныя ветры. Нават гэтай планеты яшчэ менш прыгодная да жыцця, чым Марс. Апошні кавалак цывілізацыі, адзіны кавалак цывілізацыі, які мы знайшлі, гэта упалая стэла ўнутры Вашынгтона. Яна захрасла у праломе у зямлі. І таму яе захавала ад ветра. Малітва была на залатой таблічцы, на яе паверхні была выцарпаў нехта малітву аб тым, каб выратавацца. 97 жалеза, 149 полімераў. Зараз мы полімеры нас выратуюць гэтае. Давайте наш дом паспрабуем пашукаць, але шансаў няма ні халеры. Такая аптымістычная гульня. Я гавару, яна у гэты момант яна пачынае вельмі нагадваць Frostpunk. Тым, што вам прыходзіцца вы і пакрыху збіраеце інфармацыю, даведваецеся, што ўвогуле адбываецца, што рабіў Долос пасля таго, як вы скокнулі. Вось гэта ўсё ў яе даволі шмат такого сюжэта. Ну і на фоне ўсё выжывання. Так, дастаўляецца жалеза. Яго нам шмат спатрэбіцца. Але я так разумею, давайте паставім жалеза зараз на трошкі ніжэйшы ўзровень, чым можа полімеры. Колькі жалеза там яшчэ? 200. Мне яго так скарыстаць. Это занадта проста. Можа мне яшчэ адно сховішча жалеза пабудаваць на 300, каб іх было. Але яно патрабуе, электрычнасці працоўных нам яна патрабуе. Давайте яшчэ сховішча жалеза адно зробім. Я гавару жалеза, але маю на ўвазе ўжо апрацаванае жалеза. Сапраўднае жалеза трэба будзе перапрацоўваць, і для гэтага я зараз вывучаю ліцейную. На 93% ўжо даследавана, у нас кончыліся навуковыя пункты. На жаль, зараз наша навуковы карабель заняты не тым, каб перадаваць нам гэтыя даныя, разбірацца з імі. Так, ты у нас будзеш таксама для жалеза. Science ship team Я маю на ўвазе для матэрыялаў. Потым я, можа, яго пераключу на нешта іншае. Так, ці хапае месца? Не хапае месца, дзе жыць. Вы ачмурэлі там. Насельніцтва, калі ласка, яшчэ будынкаў для насельніцтва. Зараз у нас шмат жалеза. Гэтым пакуль скарыстаемся. Грузовый корабель протягивает доставлять нам железо. Что у нас? Навуковый корабель скончыў агляд. Глыбокая яма знаходзіцца на тым месцы, дзе калісьці стаяў ваш дом. Ніякіх прызнакаў цывілізацыі. Яшчэ тэхнікі, навукі і метала. Administrator, a new request awaits your attention. Мы скончылі на заглядам планеты. Нічога карыснага мы не знайшлі, толькі тое, што ўсяму кабзда. Адміністратар, каб выратаваць чалавецтва, нам трэба знайсці выжылых і падвысіць насельніцтва станцыі. У нас няма часу чакаць, каб праходзіць праз класічны рэпрадуктыўны цыкл нашага віда. Дадаць новых членаў у каманду. Калі мы дададзім новых членаў каманды да тайкуна, да каманды тайкуна, гэта будзе падвышэнне гэта будзе
як это паўплывае на мараль ўсёй станцыі, падвысіць мараль усёй станцыі. Кранічны стазіс, практыка, якая была даследавана Доласам, вырасла нават яшчэ да таго, як мы пакінулі сонечную сістэму. Ёсць верагоднасць, што нейкія крыўныя капсулы, у якіх могуць знаходзіцца выжылыя, мы іх можам знайсці дзесьці. Знайсці і сабраць 500 кранічных капсул. Жыць няма дзе. Нам, жыць няма дзе, але кранічных капсул мы можам насабраць сабе. І пакрыху размаражваць іх, гэтых людзей, і дадаваць іх сабе ў каманду. Это будуць людзі яшчэ да лунаклізма, таму ад іх ніякай карыснай інфармацыі не будзе, на жаль. Так, сталі ліцейныя. Зараз да яе спатрэбіцца шмат месца, яна капзда якая гіганцкая. Нават... я магу яе вось так размясціць. Альбо варта, можа, адразу ў цэнтр нейкі ракнуць яе. Давайте яе... давайте, можа, ўсё ж такі вось так бокам. Няхай будзе тут працаваць вось так. Так, я думаю, так і зраблю. Мне трэба прыбраць зараз тады гэтую дарогу. Мне перашкаджае. Фабрыка. І дарогу я адразу пабудую вось так. Зноў нейкая падзея. Адміністратар. Місія дакладвае, што экспедыцыя на зямлю была абмеркавана сярод каманды. Думкі наконт таго, што мы страцілі ўсіх нашых каханых, якія засталіся там, знішчыла мараль для шматлікіх з іх. Сімптомы траўмы, якую мы пачалі называць хвароба мёртвай зямлі. Dead Earth Sickness. Пенальці на нашу стабільнасць перманентная -1. Настрой падае. Так, у нас яшчэ там перавозкай павінны займацца. Так, грузовы карабель усё яшчэ возіць усё, а мы накіруем наш навукоўны карабель усё яшчэ апрацоўвае там. Добра, тогда няхай навуковы карабель працягвае. Вы пачалі эпізод гульні. І я не ведаю, куды мне назву гэтую вапхнуць. Калі мне ты, Егор, калі ласка, дапамажы мне. Добра. Сталі ліцейная амаль гатовая. Як, рэсурсы для яе амаль павезы, яна яшчэ будавацца будзе некаторы час. Фермы. Ці хопіць нам гэтых ферм? Зараз яны выкарыстоўваюць 20 ежы. Кожная з гэтых дае па 5 за неабходнасць, да моманту прыняць. То бок гэта кампенсуецца. Адна ў плюс працуе. Мне падаецца, я абяцанку выканаў, што я утрымаю побольш ежы. Давайте яшчэ одну, можа, пабудуем, бо зараз... каманда яшчэ пакуль не плануе пашырацца. Нікуды. Добра. Зачытаю тады просто. Вы пачалі эпізод гульні Q. Зараз на паведамленне. Трэцяя бязглуздзіца ўжо ёсць у доступе, у раннім доступе на кофе. Нагадваю, што для гэтага доступа вам не патрэбна нічога. Вы просто заходзіце і спасылка ніжэй у чаце вядзе адразу на старонку кофе. На спастом, з якога можна перайсці і паглядзець трэцяй бязглуздзіцы па The Long Dark. Я Кінзадза, я так даўно глядзеў, што шчыра адсылку, спасылочку не зразумеў. Так што выбач. Так, у нас ўсё яшчэ збіраецца, яшчэ доўга займе гэты працэс, будзе перавозіць і перавозіць. Навуковы карабель скончыў з зямлі перадаваць даныя, давайте адправім яго да Уршанабе. Пакуль мы здабычу палімераў не наладзім, дронаў рассылаць не будзем, бо палімераў вельмі абмежаваная колькасць.
Ну як, ми літарально один дрон побудуємо. А, навіть ми дрон не побудуємо, в чому я думаю. Я так думаю, что можно припынить, покуль приоритет больше низкий поставить грузовому кораблю, бо ён усё яшчэ вязе железа. Давайте яшчэ знізім яго прыоритет. Пакуль тэхніка, чыпы гэтыя і палімеры будуць больш карыснымі, яны ў больш высокі прыоритет пойдуць. Да Ушанагі амаль Ушанабі прыляцеў амаль наш карабель. A science ship has Прибыл. arrived at its destination. Фраза «Усе, хто дапамагаюць на баку...» Фраза «Усе, хто дапамагаюць Доласу, ворагі чалавецтва» намалявана на вялікімі літарамі на кавалках Уршанабі. Модифіцыраваныя целы прыкаваныя да яго корпуса. Сабраць заставшиеся ресурсы. Вось так нас успрымаюць пасля крызіса. Вінаваццю ва ўсім Долас. Так што мы яшчэ і павінны ў гэтым усім. Так. Ремонт корпуса ўсё яшчэ працягваецца. Спыняць мы яго не будзем, нам ён спатрэбіцца. Мы будзем паказаць ім свой аналіз крыві. Эх, каб гэта дапамагло, Палімеры першыя прыбылі, давайте запусцім, зробім дрон. Я ўвогуле пастаўлю іх на аўтаматычны выраб. Будзем іх актыўна выкарыстоўваць. Я думаю, і вось ёсць крайнічны цэнтр, нам спатрэбіцца, яго давайте даследуем зараз. У ім мы будзем капсул мы пакуль не знайшлі ніякіх, але калі яны з'явяцца, нам спатрэбіцца нешта за імі рабіць, правильно? Completed a task. Так, мне гавораць, што спасылачка не працуе. Цікава, чаму? У мяне працуе, дзіўна. Я ўзгадываю. Зараз ты мне... Так. Блін, які ж там словы яшчэ... Тык з гвоздзямі, я памятаю. Тык з крыкамі. Памятаю, што яны запалкамі гандлявалі там. Зараз пакрыху усплывае, яно дзесьці шавеліцца там. Пробуем. Нам не хапае тэхнікі. Ці шмат яшчэ палімераў табе цягаць? Яшчэ да халеры, так? Ён прывязе палімеры. Ну давайте дадзім яму пару рэйсаў, няхай палімеры прывязе ўсе і потым тэхніку, бо у нас немагчыма дабудаваць да канца нашу сталеліцейную, якая нам потым спатрэбіцца. Ось першая тэхніка прыехала. У нас няма куды складваць гэтую тэхніку, я разумны самы. Давайте-ка яшчэ будыначак, які будзе развозам яе, так туды гэта не памесціцца. Што я магу? Вось так можа, дзесьці пакінуць сабе месца яшчэ. Вось так, у нас будзе два месца склада. Туды тэхніку, у гэту няхай вуглерод. Яго полімера будзем рабіць. Джокамас, я сёння здаваў аналіз. І як? Табе далей пад кіраўніцтва цэлую касмічную станцыю? Альбо ты іх не настолькі ўразіў? Сталеліцейная ўсё яшчэ не дабудавана. І гэта займе яшчэ пэўны час. Я паскараю, таму што гэта будзе займаць час. Навуковае даследаванне ёсць. Карабель быў поўны ежы. Спадзяемся, што яна не састарела яшчэ, не сапсавалася. Усё гатова для збора. Забіраем ежу адтуль з Уршанабі. Пакуль няма нават куды навуковы карабель адпраўляць. Давайте пашукаем што-небудзь у сістэме.
У нас ёсць, што навуковыя даныя могуць быць дзесьці вось тут. Давайте сюда отправим. Сказали, просты дзень будзе вынік. Добра. Калі атрымаеш станцыю касмічную, гавары. Робяць новыя зонд зараз. Іх будзем рассылаць зараз вельмі актыўна. Пайшла сталіцейная будуецца. Адшмурэнна. Займе пэўны час, зноў жа можна паскараць, бо гэта доўгія працэсы. Давайте, каб нам не было так дэпрэсіўна, так, а не, мы зараз каля самага даследавання знаходзімся. Я б просто перасунуўся у якую-небудзь іншую кропку, а то мы тут дэпрэсіўна каля разбітага месяца і знішчанай зямлі знаходзімся. Такое сабе. З плюсаў, што гэта амаль у цэнтры сонечнай сістэмы. Венера, вось што мы знайшлі. Мы зараз пазіцыю яе не бачылі дагэтуль. Навуковыя станцыі, навукоў карабель дзе? Давай ты да Венеры, ласка. Што на Венеры? Ёсць нейкая індустрыяльная інфраструктура пад паверхняй Венеры. Добра, адпраўляем туды. Так, накарміць 1000 людзей, то бок, ну, просто працягваць іх карміць як ёсць і атрымаць ежу з Уршанабе. Добра. Это вырашыць нашы праблемы па ежы. Новы будынак. Крыяцэнтр. Я думаю, яго піхнуць куды-небудзь вось сюды, у самы бок. Ну так, давайте вось сюды, літаральна. Там застанецца яшчэ шмат месца паўсюль. Нам патрэбна тады сховішча, якое будзе трымаць крыякапсулы гэтыя. Давайте яго пабудуем. Сховішча для крыякапсул. Вось сюды куда-небудзь. Альбо... Не, тут месца таксама будзе не хапаць. Можна, у прынцыпе, так-то пабудаваць яго блізка да самой... Так, давайте каля самого цэнтра будем будаваць. Так, новы запыт. Что у вас? Сектор 1 амаль дасягнуў максимальной структурнай нагрузкі. З пашырэннем інфраструктуры, якая хутка нам спатрэбіцца адчыніць новы сектор. Спачатку секторы былі запраграмаваны, каб аўтаматычна адчыняцца, калі мы скончваем калі мы будзем скончваць місію каля Проксіма Цэнтаўры. Але са зменай місіі Тайкуна абмежаванні можна абысці толькі рукамі перапісаць праход, ну, зламаць, карацей, праходы да іншых сектароў. Так, у нас пакуль няма рэсурсаў, каб зрабіць такую мадыфікацыю, не будзем займацца гэтым. Вось гэтыя сектара, вось сцены сектароў, іх можна адчыніць, але для базавай перасылкі нам на Проксіма Цэнтаўры гэта не было неабходна, гэта не была частка місіі. Мы атрымліваем соус-сігнал з Outer Hope. По протоколам Долоса, калі у нас будзе пашкоджанне сістэмы, будуць пашкоджанне сістэмы, нам патрэбна скантактавацца з бліжэйшым месцам Долоса. Ну, то бок, звязацца з Долосам як мага хутчэй. Гэта наш протокол, але паглядзім, што там ёсць. Так. У іх хутчэй за ўсё будзе дастаткова матэрыялаў і экспертызы, каб адрамантаваць пашкоджаны корпус. І наш Wall Engine, мы ж зараз не можам нікуды скокнуць. Ну, таму што пасля таго, як мы вярнуліся на нашае месца, зноў, ну, каля месяца, у нас мы атрымалі пашкоджанне корпуса. Матлікія. Так. Справаздача ад нашай каманд даследавання на Венеры. Паказвае інфраструктуру для шахцёрская інфраструктура і вялікая зборачная лінія. Шмат Embalmed, гэта па тыпу якраз такі укрыа, я так разумею, у стане цел
было знойдзена ў гэтай зоне. Гэтая лінія выглядае так, быццам бы яна арыгінальна выкарыстоўвалася, каб рабіць сонечныя парусы. Тайкунскія інжынеры прапануюць, што не з невялікімі ремонтам, а яе можна рэстартануць. Давайте паспрабуем яе запусціць па новай. Патрэбіцца перавесці туды трошкі рэсурсаў. Мы можам сабе такое дазволіць, запусціць гэту лінію і можа нешта для сябе зрабіць больш карыснае. У нас амаль максимум. Давайте отключу адразу эту сістэму. Трэба пабудаваць яшчэ сонечныя панелі. У нас недахоп. Давайте пашырэнне. Я думаю, у нас ёсць яшчэ. Давайте пабудуем 2. Бо калі у нас кончыцца яны, будзе праблема ўвогуле. Нічога мы без электрычнасці не зробім. Наступны дрон мы адправім якраз за пошукамі. У нас яшчэ няма даследавання. Полімерная фабрика. Вось. Полімеры, калі ласка. Нам трэба іх таксама адкульсьці зарабляць. Электрычнасці пакуль не хапае. На Венеру ляцяць матэрыялы, якія патрэбны для запуска лініі. Паскоримся. Інцыдэнт здарыўся на нашым складзе. Адрамантуйце склад, калі ласка. Што там? Здарыўся інцыдэнт. Дрэнныя умовы працы і перагрузка электрычнасцю могуць прывесці да інцыдэнтаў. Больш вялікія будынкі, у іх можа здарацца горшыя пашкоджанні. Адрамантуем яго. Зараз пакрыху будуць здарацца інцыдэнты. У нас будуць пашкоджанні самой станцыі. Нам будзе бясконца падтрымліваць гэта ўсё. Яно ўсё працуе і не працуе. Зараз толькі за тое, што я займаюся тым, што сабе гэтыя сонечныя панелі будую, у мяне рэзка пагаршаецца стан майго корпуса. Вельмі рэзка. Бо ў гэты момант я не займаю. У нас ёсць пашкоджаныя будынкі неадрамантаваныя. У нас зараз займаюцца гэтым самым будаўніцтвам з гэтых панелей, то бок ремонт не ідзе. Мы зараз у стане бясконцага развалівання нашага корпуса. Нам трэба бясконцы метал выкарыстоўваць. Так, што ў нас тут? Венера, мы ачысцілі зону. Ўсё яшчэ перазапускаюць. 3,7 цыкла. Это займе пэўны час. Будаўніцтва адной сонечнай панелі скончылася. Можна запускаць гэты склад. Я возьму сюды, буду крэаподы складываць, якіх я пакуль яшчэ не знайшоў ніводнага. Добра. Венера даследуецца. Гэта займае у гульне. Вось адзіны мінус геймплейна. Вось зараз мы перайшлі з пралога на асноўны геймплей. Усё займае час. Гэта не такая, каб вялікая праблема, не патрэбна быць супер спяшацца. Але максімальная хуткасць, літаральна ў мяне ёсць амаль 2 станы. Гэта мне паўза-то не патрэбна. Я магу на звычайную хуткасць паставіць і нічога не прыдзяўбецца, таму што ўсё даволі павольненька. Зараз пакуль робяцца даследаванні. Пакуль у нас вылучаецца. Давайте дрон запустим, пакуль нам няма чаго рабіць. Мы жалеза ўжо знайшлі. Давайте знойдзем яшчэ месца для здабычы. Вось тут ёсць. Я шукаў трошкі вуглерода для полімераў на потым. Знойдзем адразу такое. Дрон запускаецца. Навуковая каманда скончыла. На Венеры лінію адрамантавалі. Машыны, які належаць ААН, значна больш развітыя, чым нашыя сістэмы. Яны поўнасцю аўтаматызаваныя. Нашай камандзе атрымалася выкарыстаць іх, каб адрамантаваць... каб падрыхтаваць набор рэсурсаў для вывазу.
Падчас працэса рамонту інжынер знайшоў набор запісаў, напісанымі Оуліксам. Ён піша пра яго час як адміністратара станцыі Нептуна, гіперлюксавай станцыі Нептуна, Тіакі. І гаворыць аб тым, што ён шкадуе аб гэтай сам фейт, як лёсу рэзідэнтаў станцыі. Ён выкарыстоўваў лінію, каб адрамантаваць элементы свайго карабля, так, каб ён мог дабрацца да базы чорнага рынку, супольства чорнага рынку. То бок ён быў на станцыі дзесьці, працаваў на адміністратарам нептунаўскай гіперлюксавай станцыі нейкай, прыбыў сюды, каб адрамантаваць свой карабель, і потым накіраваўся да вось рынка гэтага, які невядома дзе знаходзіцца. Рэлаксіўная гуня. Вось яна з напружаннем, але ты не змагаешься. Літаральна самыя вялікія памылкі, які вы можете пакуль, ну, з таго, што я бачыў, галоўныя памылкі, я адзін раз забіў сваю станцыю, але з-за таго, што проста не быў уважлівым і гульня не папярэджвае, што нешта ідзе не так. То бок вы можете прадзяўбаць, што у вас жалеза скончылася, а корпус разваліваецца як шалёны. Я па тыпу яго зараз ремонтую, я бясконца за ім сачу, таму што я ў папярэдні раз такі, я спыню зараз, ну, выраб жалеза, вось ліцейную сваю, таму што, ну, блин, у мяне да халеры жалеза, у мяне шмат матэрыялаў, я не заўважыў, як я іх усе праеў на розныя свае праекты, і ў выніку мне не было чым ремонтаваць свой карабель. І ён хутенька разваліўся. Навуковыя даныя амаль атрымалі з Венеры. Там ёсць крыаподы, якія 25 чалавек у крыясне. Навуковы карабель. Пакуль няма куды яго адправіць, давайте знойдзем новае месца для яго. Нешта з навуковымі данымі вось тут паблізу ёсць, я зараз шукаю. Вось тут, у гэтым месцы, будзе куды навуковы карабель адправіць. A probe has completed its scan. Ежа у нас таксама добра, яе хапае. Нашы крыённы цэнтр актыўны, таму людзі, якія выйдуць са свайго сну, яны адразу будуць даступны, яны будуць з намі. Фабрыка палімераў. Давайце-ка яе... Вось тут яна змесціцца, таму мы ёї сюды і паставім. Нам патрэбна наступная фабрыка, адразу пастаўлю электронікі, таму што нам жа перарабляць гэта ўсё і перарабляць. Адразу на ёй сканцэнтруемся. Фабрика полимеров, давай. Чому так долго? А, вось, дрон проехал только. Ремонтовать тебе. Сбирать по кавалках. Тут есть система гандлю паміж секторами. Зараз у нас толькі один сектор, і ўсё плюс-мінус просто. Я просто раблю будынак і ўсё на месцы. А справа ў тым, што іншы сектор гэта амаль іншая экасістэма свая, паміж якой можна усталяваць гандаль, што з аднаго сектора будуць перавозіць сектор у гэты, што яны будуць, можна, гэта будзе зараз наш асноўны сектор, такі універсальны. З новымі сектарамі мы хутчэй будзем іх прафіліраваць. То бок яны будуць канцэнтравацца на вырабе чагосьці спецыяльнага, а мы будзем проста перасылаць гэты рэсурс куды-небудзь далей. І людзі там будуць, ну, забяспечваць іх там ежай, напрыклад. Вось, таму што ежай яны хутчэй за ўсё займацца не будуць. Паглядзім, што у нас будзе па месцу, бо я зараз па-іншаму арганізаваў зараз сваю прастору, таму што ведаў, чаго прыкладна чакаць. Ось, у мяне маё папярэдняе захаванне больш такое змяшанае. Мне падаецца, фабрыка мая не змесціцца нікуды зараз. Вось яна новая. Фабрика электронікі. Так, я зрабіў так, што яна у мяне не ўлазіць літаральна нахрен нікуды. Вось я малайчына. Давайте тады перабудуем зараз. Вось гэтую фабрыку мы
разбярем. Пабудуем яе ў іншым месцы. Вось палімерная наша. Так, ж нам там хапае. Калі я тут пастаўлю яе вось такім чынам, можа вось так нават. Так, я магу гэта зрабіць. Давайте вось гэтую дарогу знесем. Полимерная наша вось тут будем. А тую пераставим на место мінулого будинка. Так, ось на фабрика электроники займае амаль все, что толькі магчыма. Ці хопіць, павінна хапіць мне электрычнасці на ўсё, добра. Крэаподы наши пакрыху размаражваюць людзей. Месца я магу паглядзець, колькі ў мяне месца яшчэ засталося, я вось не памятаю, дзесьці было... Не паказвае. Так, не паказвае, колькі мне яшчэ будынкаў патрэбна. Батарэйкі бы яшчэ завесці сабе, каб мы маглі сваю базу перасоўваць і не разраджаць нахрен усё. Бо самая праблема зараз, я б перасунуўся на новае месца якое, але калі я буду перасоўвацца, усе сістэмы адключацца. Батарэек няма, і ўся энергія, 100% энергіі, якую мы зрабілі, мы не можам зноў яе атрымліваць, пакуль ляцім. Яна ўся ўходзіць на перасоўванне. То бок толькі батарэйкі нас і выратуюць, каб ўсё працавала некаторы час. Толькі на іх. Так, на Марсе... так, пачакайце-ка. Венеру мы полностью даглядзелі. Давайте на Марс отправим. Мы его знайшлі. Что на Марсе у нас? Стары невыкарыстаны комплекс. Называется Facility Reacher. Знаходится на поверхні Марса. Летим до его. Thank goodness you're here. Отправляется 2500. Помылка. Зараз выправим. Не бентежься, Йокомас. Зараз хутенька я ўсё выправлю. Иду до гульни. Где там наши спидгулин? Я на яе докину. Чекай, где помылка? Выглядает... Вось. Бачу. На 1 литрку. 25 тысяч повинно быть у нас. Тады ёсць. И выдаляю гэтую. Ёсць. Зараз я закину, каб вам так само было бачно. Ёсць, і зараз спіс змяніўся. Ну, все добра. На Марс. А чаму ты... Просто з-за таго, што я знайшоў Марс, там адразу мы знайшлі нейкія крыакапсулы. Добра, тады туды адразу адправіўся карабель мой. Цудоўна. На Марсе бульбу вырошчваць... Складанае пытанне. Калі там быў марсіянин, то дакладна вырошчваюць. Калі туды завезлі хаця бы аднаго батаніка, дакладна там павінна бульба была з'явіцца. Шукаем станцыю Долас. А дзе яна можа быць? Станцыя Долас. Трэба шукаць. У нас зараз місія на гэта. Шукаем далей. Нешта важнае. А вось. По миссии важная. Вось у гэтым месца. І там яшчэ навуковыя пункты ёсць. Я змагу адразу зачапіць. Вось так. Цудоўна. Я адразу і нейкія ледзяныя астэроіды зачаплю і місію. Яшчэ. Адпраўляем туды. Інцыдэнт. Мне падаецца, мы ўсіх людзей спакойна зараз размарозім. Жалеза пакрыху скончваецца. І няма што пераплаўляць, выбачце. Так. Працы занадта шмат. Людзі працуюць дадатковыя гадзіны. Гэта падвышае верагоднасць гэтых самых пашкоджанняў на станцыі. Давайте спынім пакуль ліцей, но ўсё роўна няма куды яе выкарыстаць. Вось, усё. Нам патрэбна больш людзей на нашай станцыі. Не хапаем. Займацца ўсім тым, чым мы займаемся. Гэты новы дрон. Зноў нейкая... гэта вось. Сюды ён ляціць. Нешта тут ёсць. Навуковае... Вось тут. Адпраўляем сюды дрон.
Пашкодження корпусу, чому такі високі? Ми ж ремонтуємо його. А, з того, що будинок пошкоджений. Я думаю, што варта мне завесці яшчэ одну станцыю дагляда. Працоўная станцыя, калі ласачка. Ты можаш умясціцца куды-нибудь невялічкімі сваімі памерамі? Я жадаў бы больш аптымальна выкарыстаць гэтае месца ўсё. Давайте я его сюды вокнем, бо мне не хапае іх. Яны займаюцца будаўніцтвам і ремонтамі таксама. Але калі я нешта будую, ремонт не ідзе. І я толькі мой корпус толькі ламаецца хутчэй. Добра. Дапаможа мне захаваць мой карабель у лепшым стане. Так, на Меркурыі ёсць навуковыя даныя, але няма больш нічога. Добра. Старая база нейкая. База, якая належала Аан. Поўнасцю амаль закрытая марсіанскім пяском. Існуючыя коды доступа Долоса можна выкарыстаць, каб узаемадзейнічаць з сістэмамі комплекса. Але рэкамендуецца асцярожнасць. Так, за цяжара пяска мы можам перагрузіць гэтую станцыю, яна можа разваліцца. Выкарыстаем нашыя коды доступа. Па ідэі яны павінны падысці. Металла няма ні халеры. Чым займаецца наш грузовы карабель? Так, добра, яго прыярытэты. Лёт у яго, давайте лёт у самы нізкі прыярытэт, вадарод таксама. Астатняе няхай вязе, калі атрымаецца у нас увогуле. Жалеза у нас пры высокай неабходнасці, давайте яго падвысім у прыярытэце. Будзем яго апрацоўваць. Блин, людей не хапае ні на што. Капзда. Давайте вось гэта выключым. Таксама не патрэбна. Патрэбіцца яшчэ адно сховішча нам. Вось сюды давайте яго. Яно у нас будзе трымаць гэты самы крэмній. На Марсе падзея. Коды на кароткі час актывавалі сістэмы абароны базы. З-за становішча базы яны перагрузіліся і адключыліся. Каманда не атрымала ніякіх пашкоджанняў. Шукаем далей. Так, у нас не тое, каб я думаю, гэта штука ўся разваліцца, можна агледзець сховішча, навуковы цэнтр. Альбо полностью обшукать все, подобрать все, что не привинчено до подлоги. Так, есть вариант еще наваколле. Ага. Добра. Вельмі доўгі шлях, але можна дазволіць камандзе асцярожненька падрыхтаваць базу для таго, каб мы выгрузілі ўсё, што магчыма з яе. Давайте гэтым займемся. Яны прыбяруць пясок, гэта будзе самы бяспечны варыянт для нас. Давайте займемся. Час у нас навуковаму караблю зараз няма чым заняцца увогуле. Так-то. А, вось у нас з'явілася. Ну, ёсць чым заняцца, але ўжо пазней. Яго адправім туды. Гэта вось базу мы знайшлі. Outerhope, база Долоса. Што пра яе вядома? Сигнал небяспекі. SOS. Адсылаецца з гэтых каардынат. Ён прыходзіць з даследавальнай станцыі Outerhope. Добра. Жалеза няма 0 проста. Яго... Вязе ён? Ці не? Вось, вязе зараз. Нарэшце. Даволі шмат жалеза там, паблізу.
Пошло железо. Запускаем нашу сталь литейную. І вона буде зараз виплавляти усё гэтае нам у железо, якое скончилося. О, скончилося. Мы зараз ламаем собі, у нас же ламається вельми хутенько корпус. Холера. Холера ж. Давайте хутчэй. Мне потрібно больше. Усё, пайшлі ремонтаваць далей. Пашкоджаны свой корпус. Completed a task. Што добра, чым ёсць такая штука балансуючая тут, што корпус ремонтуецца хутчэй, чым больш пашкоджанняў, таму што ім прасцей знаходжваць пашкоджанні гэтыя. Вось яны больш заўважныя тады. І чым больш у добрым стане у вас корпус, тым больш павольна гэта адбываецца, таму што гэтыя кавалкі паламаныя шукаць складаней. Даследаванне. Нешта я спыніўся з імі. Ёсць одно карыснае даследаванне, якое я яшчэ ў папярэдні раз знайшоў. Я не магу, мне патрэбна даследаваць усё гэтае знешняе кола, каб толькі пачаць глядзець гэта. Ну добра, тады знешняе кола ўсё гляджаем. Што ў нас ёсць? Мемарыялы, цэнтр альтэрнатыўнага жыцця, гэта цэнтр адпачынку для нашых, таму што людзі пакрыху едуць дахам. І батарэйка. Давайте батарэйку ў першую чаргу. А астатнія паставім проста у наступнае, як наступнае даследаванне. Паскараю. На Марсе. Так. Усё астатняе падрыхтавалі, аглядзелі, і у нас ёсць доступ да... Пачакайце-ка, ўсё? То бок я... Ага, гэта ўсё ж такі... Я думаю, можна больш даведацца, ну, по типу на Марсе. Я ў папярэдні раз абраў іншы варыянт. Я ў навуковую станцыю адразу палез. На жаль, я зараз зрабіў памылку. Мне навуковыя даныя патрэбныя больш. Давай на Меркурый хутенька апрацуе у нас. Зонд адпраўляем яшчэ. Зноў жа, мяне цікавіць навуковыя даныя. Мне яны патрэбныя вельмі, яны скончваюцца вельмі хутенька на нашае даследаванне. Я бы жадаў даследаваць як мага больш. Так. А чаму ты, карабель, абіраеш усё астатняе, акрамя... Давайте вось так поставим. Я пакіну самы высокі прыярытэт толькі на тое, што мне неабходна проста катастрафічна. Вось гэта ніжэй у прыярытэце няхай будзе. Мне крытычна патрэбна жалеза, таму няхай ён лётае за жалезам. Кавалкі. Вось гэта самае цікавае. Памятаеце, я гаварыў, што з ААН у мяне ўзнікае тут шмат пытанняў. Што там за фракцыя такая ААН у гэтай будучыні? Трансмиссии от Лорелей Эйзиман. Анализ данных. Мы проверили данные несколько разоў и можем подтвердить існаванне велізарнага поля обломкаў, якія пакрывае тэрыторыю тысяч кіламетраў, некалькіх тысяч кіламетраў. У цэнтры гэтага поля знаходзіцца каласальная штучная структура, якая, нягледзячы на яе разламанны статус, робіць тайкун выглядаць як блаху. Ніякіх сігналаў не было знойдзена. Мы ідэнтыфікавалі 3 галоўныя зоны даследавання. Цэнтр гэтай структуры, дадатковыя структуры, якія выглядаюць як астаткі знішчанага загрузачнага дока і вельмі вельмі плотную зону гэтых самых абломкаў. Так, мы рэкамендуем быць асабістасці асцярожнымі, калі набліжаемся да гэтых зон. Кавалкі, якія лётаюць там, могуць ускладніць навігацыю. Вось. Наконт таго, гэтая структура, на ёй літаральна напісана ААН, UN, і гэта вось структура належыць ААН. Такой структуры не было, калі мы адпраўляліся. Я думаю, што гэтая структура, вось, яна прычына, чаму я лічу, што мы адсутнічалі тут не 1 год і не 2 за нашага скока.
Гэта галоўная прычына, таму што там яшчэ мы знойдзем трошкі інфармацыі, але яна толькі коцвеная, ніякіх доказаў у нас дакладных няма, што адбылося. І калі так разабрацца трошкі, то выглядае так, быццам бы Аан і Долас літаральна ваявалі паміж сабой. Пасля таго, як, не ведаем з-за чаго, у нас ёсць толькі вынікі гэтай вайны. Мы дакладна самі не ведаем. Вось, так. Нашу навуковую лабараторыю мы адправім на знешнюю надзею, Outer Hope. Адрамантаваць, калі ласка. Як мага хутчэй. Аан? Так, Аан. Гэта самая Аан. UN. Аб'яднаная нацыя. Там просто было пытанне по типу ці што там за Аан. Ну вось Аан тут, скажем так, вельмі фантастычная гульня. Так, у нас ресурсы гэтыя не сабраліся яшчэ. Ніводнага, можна не запускаць пакуль гэтай фабрыкі, я паскараю. На знешнюю надзею адпраўляецца наш навуковы карабель, і ён на сваім шляху туды. Илон Маск супраць United Nations. Вось, складана сабе гэта уявіць. Мне шчыра лягчэй паверыць у гэты, у іх рухавік, які дазваляе ім скакаць паміж сістэмамі. Навуковы карабель прыбыў. Калі ласка, навуковы карабель. Outer Hope окружана обломкамі з папярэдняй бітвы. Разламаны рыштунак і замёрзлыя целы плаваюць навокал станцыі. Сігнал СОС перадаецца знутры. Абшукаць Outer Hope. Нам не хапае ўсё яшчэ працаўнікоў. Літаральна у нас упрытык колькасць людзей. З тым, што ў нас зараз ёсць, я не магу запусціць нават вось гэтыя два заводы, яны проста не будуць працаваць. Мне патрэбна больш людзей. Што у нас па колькасць людзей? 25. Мы зараз на максімуме таго, што мы можам сабе дазволіць з ежай. Пакуль я прытрымаю ежу, выраб ежы як ёсць, я не буду нічога змяняць. Хочу працаваць у Аан, толькі і рабі, што дасылай сваю заклапочанасць усім. Неблагі варыянт. Колдана. Ведаеш, шмат людзей жадае там працаваць. Мне падаецца, у гэтым уся і праблема. Так, ежа у нас зараз... Літаральна мы на ўзроўні, калі колькасць ежы не падае. Давайте, можа, зробім, каб не рызыкаваць сабе, бо я баюся, што можа такое здарыцца, што у нас у пэўны момант можа пачаць скончвацца ежа. У мяне такога ў папярэдні раз не было, але давайте яшчэ адзін склад зробім. Спецыяльна для яе. Гэта будзе дадатковая база. Прыляцелі... Outer Hope амаль агледжаны. Дзе наш грузавы карабель? Чым ён займаецца зараз? Дзе яго носіць? Вось он усё яшчэ жалеза возіць нам туды-сюды. Добра, няхай возіць. Outer Hope. Знайшлі бы блэкбокс. Outer Hope знаходзіцца ў руінах. Шмат цел у крыякапсулах было знойдзена ў кавалка станцыя. Долас
Протокол каманды Долоса не патрымны, карацей, яны зрабілі гэта, ну, увашлі ў Крыасон не протаколам Долоса, нейкім дзіўным чынам. Навуковая каманда знайшла, адкуль ідзе сігнал SOS, і пакуль яна ачысціла некалькі тонн абломкаў, знайшла галоўны мейнфрейм этой станцыі. У іх атрымалася атрымаць доступ і дастаць Black Box з Outer Hope. Трэба агледзець, што там знаходзіцца. Што у нас яшчэ застаецца? Агледзець поле боя. Чым займаецца зараз у пэўны момант? Я гаварыў, што ў мяне працаўнікоў няма, але ж і у мяне недастаткова, мне ўсяго не хапае. Мне бы яшчэ адзін грузавы карабель, каб збіраць усё хутчэй. Можа ўсё ж такі адчыніць? Давайте, можа, адчынім дадатковы сектар і пачнем там яшчэ адзін док, пабудуем тупо грузавы док. Давайте зробім гэта. Займемся здабычай яшчэ. Там яшчэ павінны быць рэсурсы ў суседнім сектары. Так, я тут і дарогу не паддаваў. Адзінае што, моя памылка... О, зараз я памыліўся, мне падаецца. Я магу гэта спыніць? Так, адмяніць пакуль. Нам спатрэбіцца яшчэ больш... З-за таго, што больш сектароў будзе патрэбна падтрымліваць, нам мы будзем выкарыстоўваць больш жалеза. Так, адміністратарам. Мы атрымалі даныя з чорнага яшчыка. Дадатковы аналіз патрэбны і пратаколы экстракцыі можна запусціць, выкарыстоўваючы нашу навуковую лабараторыю. Ну, пакуль пачакае, у нас навуковая лабараторыя занятая. Ці магу дрон запусціць зараз? У мяне колькі яшчэ... палімераў яшчэ хапае. Давайте запускаем дронаў яшчэ. Шукаем далей. Нешта карыснае, тут навуковыя даныя ёсць нейкія. Паблізу... Дзесьці вось тут. Туды адправім. Бо не будзе куды адправіць нашу навуковую брыгаду пасля гэтага. Каб для іх знайсці. Поле астэроідаў, што там знаходзіцца. У нас ёсць сігнал, які адпраўляюць на хвалі Долоса. Ён прыходзіць з базы, шахцёрскай базы, якая знаходзіцца Стэнфорд Фасіліці. Добра. Давайте яшчэ. Рассылаем іх далей, пакуль іх у нас шмат. Можем их будовать и будовать. Здесь тут. Вось оно. Нашел место. Ремонтуйте, калі ласка. Не стрымлівайцеся. Навуковая команда скончила свою працу. Так, бойка выглядае так, быццам бы гэта было некалькі сутычак. Большасць з гэтых караблей было шатлы, некаторыя з іх, некаторыя знішчаныя караблі носяць значкі Аб'яднаных Нацый, але на большасці іх знаходзяцца эмблемы Долоса, нашай карпорацыі. Незвычайныя абарончыя сістэмы, збройныя сістэмы было знайдзена сярод караблей, на якіх знаходзіцца акронім БМС. Каманда Планка, гэта наш навуковы карабель, у яе атрымалася атрымаць трошкі рэсурсаў з гэтых кавалкаў. Разабраць Outer Hope, разбярэм іх і развязем. А хто перамаглі? Гледзячы з-за таго, што было менш ахвяр з боку ААН, выглядае так, што перамаглі ААН. І база Долоса ў асноўным разбурана.
Перамагало сяброўства і поні. Поні мяне я быў не супраць гульні пра паней, адзінае, што мяне пакрыўдзіла, што яна такая кароткая апынулася. Усё астатнія міні-гульні ўсё ў прынцыпе ў парадку. Я разлічваў, што яна будзе трошкі больш складанай альбо доўгай і доўгай. Але разглядзім тое, што не складанае, мяне больш збянтэжыла, што за свае грошы яна па сваёй памеры літаральна не акупае ніяк. Так, адпраўляем яшчэ далей. Мы знайшлі Юпітер. Тады тут ёсць яшчэ навуковыя даныя. Вось тут дзесьці, вось у гэта месца. Дасылаем. Жалеза амаль у гэтым полі скончылася. Гэта дрэнна, мне пытаецца, так? Нам прыйдзецца шукаць новае месца, дзе жалеза здабываць. Што там 16 толькі жалез засталося, амаль нічога. Адпраўляем яшчэ зонд. Будзем пакуль здабываць, давайце. Мяне цікавіць, дзе бы нам знайсці трошкі крэмнія, вось тут. З нейкім сродкам жалеза яшчэ ёсць. І тут жа ёсць нейкая навуковая штука. Паблізу. Зусім паблізу. Дзе яна? Вось тут. Давайте за навуковым адправім у першую чаргу. Яны знайшлі жалеза і трохі рэсурсаў. Навуку перадаюць. Давайте. Павольненькая гульня. Тэхналогію адчынілі, батарэйкі зараз з'явіліся. Зараз мы, можа, пачнем перасоўвацца. Я пабудую некалькі батарэек. Паспрабуем. Блин, можа быць... Вось давайте тут у нас будут батарейки. Альбо вось тут. Не, тут у нас нормально не влезе. Давай выйти вось так. 3 батарейки, гэта будзе наше месца электрычнае. Зараз будем больш актыўна перасоўвацца, каб хутчэй рабіліся, ну, на падарожжа нашага грузавога карабля уходзіць шмат часу. Мы зараз будем перасоўвацца з месца на месца, каб ён працаваў хутчэй. І пакінем нарэшце арбіту месяца, бо сумненька каля яго. Мы ўсё жалеза з'елі гэтымі нашымі дзеяннямі. Настой батарэйкі зараджаюцца. На колькі хопіць? Я магу неяк паглядзець, я не памятаю. Можна паглядзець, на колькі хопіць батарэек-то. Я памятаю, што было такое. У батарэйках 69... паўтары цыкла амаль. То бок батарэйкі... Гэта з бягучымі батарэйкамі. То бок будзе прыкладна яшчэ 2 цыкла ёсць. Бо сорамна, так, сорамна. Выключна за гэтага. Паўтара цыкла 10. 2,5 цыкла у нас 10 будзе. Ну, трошки менш там. І калі я некаторыя будынкі запушчу, то будзе яшчэ менш. Так, жалеза. Крызіс жалеза. Так. Грузовы карабель. Ён будзе каля Марса, але Марс гэта цудоўна. Давайте, можа, скокнем да Outer Hope часова. Навуковы карабель, ты дзе? Ляці у... Што, давайте на Сатурну, неяк далёка больш за ўсіх будзе, наколькі памятаю. Таму няхай з ім разбярэцца ў першую чаргу. Гэты грузовы карабель, яму там толькі... Гэта засталося здабыць. Так, яшчэ адзін дрон, і давайте яго на жалеза ўжо накіруем. На вялікую колькасць жалеза ў ідэале. Ось тут. Таксама тут вялікая колькасць. Давайте вось гэтае месца і адпраўлю туды свой дрон. А сам скокну да Марса. Тут будзе даволі блізка і туды, і туды. Калі батарэйка пабудуецца і яшчэ зарадзіцца поўнасцю. Яшчэ не будзе будавацца некаторы пэўны час.
працаўнікоў у нас зараз хапае, але літаральна у нас усе сістэмы патрабуюць 218 чалавек. У нас 219 чалавек. То бок один чалавек, 3 чалавекі захварэла і ўсё, і капзда. І яшчэ ёсць 2 дадатковых чалавека, якія параненыя зараз у шпіталі нашым адпачываюць. Так, батарэйка ёсць. Наколькі у нас іх хапае? Што? Новыя будынкі ёсць. A probe has А completed мемарыалы і вось даследаванне гэтага. Давайте мемарыал гэтае даследуем. Так яно заўсёды, толькі пойдзеш на бальнічны адразу кампанія капзда. Праблемы кампаніі лічу. Так. Добра, давайте скок до Марса зробім. Наш. Ну як скок? Мы павольненько доляцім туды. За 3 цикла. Так, атрымліваецца. Дакладна... Мне бы ведаць дакладна, наколькі мне хапае маёй батарэйкі. Ёсць нешта паглядзець? Вось, тут літаральна ўнізе напісана 1,9 цикла. То бок один цикл мы будем без батарей. Ну, гэта не блага яшчэ. Усяго один цикл. Добра. Скок до Марса. Ляцім. Бывай месяц, бывай зямля. Бач на зямлю. Бач на раз'ёбаны месяц. Бережитесь іншая планета. Так. Калі што, скакаць будзем адразу ад месяца. У наступны раз, калі будзем скакаць, мы будзем скакаць ад месяца, каб раздзяўбаць яго канчаткова. Вітаю, Нернурэм. Вітаначкі. У нас зараз мы гуляем у Іксіон. Гэта такі фростпанк у космосе. За нашых дзеянняў мы раздзяўблі, паходу, выглядае так, быццам бы мы знішчылі ўсё насельніцтва зямлі. Тое, што планавалася як экспедыцыя у да нейкай экзапланеты і спроба яе каланізацыі ператварылася ў кашмар. Ты нешта пачаў, звычайна я заходжу ў 20:00 і там стрымы толькі пачынаюцца. У сэнсе. science ship has arrived at its destination. Бо я ў гэты час стрымлю літаральна, ну, мы ўжо памаль 2,5 гадзіны, гэта мой звычайны таймслот. Не, рана я не пачаў, я заўсёды пачынаю так. Я пачынаю о 5 по польскому часу і о 6 по мінскому. Зараз по 7, не по 7 гадзіне, мне падаецца, не? Мало блудаць. А 6. Так, я нешта у мяне плыве зараз. Я мяне бянтэжыць, што будзе, калі гадзіннік пераключыць, бо я хутчэй за ўсё, калі перавядуць гадзіннікі, я не змагу стрыміць о 18 по менскому часу. У мяне не атрымаецца. Таму што мне будзе незручна, гэта перасуне мне да 4 гадзіны по польскаму, і ў гэты раз ужо пасля 2 пераносы адбылося, і тады я яшчэ мог, зараз ужо не атрымаецца. Мне прыйдзецца перанесці хутчэй за ўсё да 19 по мінскаму часу. На жаль. Пролетели до Марса. Я таму зараз час і блытаю, таму што я думаю аб тым, што перанос гадзінніка ўжо даволі хутка будзе, і я ўсё ў думках аб тым, што гэта на 1 гадзіну перасунецца. Марс дуже маленькі, нізкая гравітацыя. Мы увогуле зараз спрабуем зразумець, што увогуле адбылося ў сонечнай сістэме пасля таго, як мы скокнулі, таму што мы не ведаем, колькі гадоў прайшло. І зноў жа нагадвалка з'явілася ў чаце. Ужо выйшлі 3 бязглуздзіцы Puzzle Long Dark. Яны даступны з паста ў кофе. То бок вы можете перайсці на кофе, а туль на прамую спасылку на YouTube. Я думаю, нічога у
11 нічога няма, якраз пакуль большасць дамоў да паўзе паесці і так далее, нічога. Ну, не жудаснага няма, але раней, ну, я неяк так узяў са звычку, я думаў трымаць вось дакладна гэты час, з 18 да 10:08. То бок, калі я скончваю, большасць ужо пачала звычайна. Раней было так, што людзі пачыналі якраз такі А19 у большасці сваёй. І я, атрымліваецца, трапляў у той час, калі я пачынаю трошкі раней за ўсіх, і калі я нават скончу стрым раней, то ў мяне заўсёды ёсць на каго закінуць рэйд. Зараз неяк так атрымліваецца, што літаральна большасць ужо ўсіх стрыміць пачынае толькі а 20 гадзіне, і мне трошкі гэта далёка. Я часу засічваюся на 3 гадзіны, але гэта, ну, трошкі занадта. Так, цікава яшчэ рэч, можна пабачыць нашы маленькія дроны, якія лётаюць, займаюцца ремонтам нашага карабля. І заўсёды вы бачыце невялічкія навокал. Так, што ў нас ёсць? Рамантуем далей наш... Што? Тут нейкая новая падзея. Адміністратар. Становішча корпуса ніжэй за 75%. Бягучае пашкоджанне... Ага, уже пераходзіць структурную тэорыю не пытайце у іх столькі нас для нейкіх тэорый. Было бы мудра назначыць на ремонт. Абяцаю, што адрамантую да 75% у бліжэйшы 30 цыклаў. Прапаную клікаць дроны малаточкамі. Добра. Нашыя малаточкі займаюцца тым, што ремантуюць наш карабель. Гэта наш асноўны сродак. Без малаточкаў у нас увесь карабель разваліцца. У нас літаральна мы змагаемся бясконца, мы выкарыстоўваем усе нашы рэсурсы на тое, каб падтрымліваць гэты карабель у працоўным становішчы. Зараз вось гэты скок, я сказаў, што нічога дрэннага, але ёсць вялікая памылка. Дроны, выбачаюся, малаточкі. Малаточкі, пакуль мы ляцелі, не працавалі цэлых 2 цыкла, там 3 цыкла. А гэта значыць, што мы атрымалі моцнае пашкоджанне толькі за тое, што перасунуліся ў новае месца. Чаму ён разваліваецца? Гэта пасля нашага скока туды і назад. Калі мы прыляцелі, мы атрымалі пашкоджанне, таму што хутчэй за ўсё ўляцелі поле астэроідаў. Ну, не астэроідаў, а кавалкаў месяца. Так, наша навуковая станцыя. Структура. Ага, мы знайшлі структуру, якая называецца супольства чорнага рынка. Яна якраз таки знаходзіцца на арбіце Сатурна. У Титане увогуле. Яна вельмі пашкоджана, але ўсё яшчэ выглядае працуючай. Гэта першая структура, якую мы пабачылі ўвогуле працуючай, не закінутай. Сканирование паверхні паказвае, што станцыя, вось гэта Black Market Society, находится глубоко под поверхней Титана. Додатковые данные недоступны, потому что я на дрон, які наблизіўся да яе, які мы даслалі, і он быў расстреляны сістэмамі бяспекі. Так. Команда Планка, наша навуковая команда, даглядае, знаходзіцца на арбіце Титана у бяспецы. Спробую звязацца. Яны расстралялі малаточка. Там, ну так, не, малаточкі гэта дроны, якія ў нас ремонтуюць карабель. Вось. А гэта быў такі проб даследавальны. Не зусім дрон, я просто іх дронамі называю, але гэта зонд. Становішча карабля даволі дрэннае. Можа ўсё ж такі адчыніць сектар, але можа электрычнасці потым не хопіць. Жалеза можа скончыцца. Мы рызыкуем. Давайте накопім жалеза, яно тут паблізу вельмі здабываецца, і яго даволі шмат. Мы можам на гэтай арбіце павісець яшчэ Марса некаторы час. Больш падобны да малаточкаў? Ну, глядзі, вось он вось такі. Так. І давайте адправім. Так, шмат жалеза і нейкія навуковыя даныя дзесьці паблізу вось тут. Ты где-то вось у гэтым месцы. Отправляем туды наш зонд. Ручка ёсць. Но калі ручка ёсць, то ўсё малаток, калі ў яго ёсць ручка. Так, жалеза здабываецца, бо у нас можа адбыцца крызіс раптоўны. Дамоў няма. У сэнсе дамоў няма.
Ну, давайте тады пабудуем. Насельніцтва, дамы. Можам памясціць яшчэ 2. Выглядае, што не. Дзе я магу так забудаваць? Тут літаральна 3 на 3, тут не ўлезець нармальна. Вось сюды можна дом один вапхнуць. Ну, давайте так зробім. Нічога больш усё роўна туды не пролезе. Але ж гэта туды літаральна пролезці. Як удала. Тут планаваць і планаваць гэтыя сектары. Давайте вось так, можа. Усё роўна нічога больш не пролезе. Давайте 3 дамы вось так будуць стаяць. Там не ўлезе нічога паблізу. A science ship team has completed a task. Ёсць дамы. На даследаванне у нас зноў жа пунктаў навукі не хапае шчыра вельмі моцна. Так, інфармацыя па комплексу чорнага рынка. Пасля таго, як мы не атрымалі ніякага адказу на нашы спробы скантактавацца з імі, каманда прызямлілася... Каманда пасадзіла карабель і пачала набліжацца да комплекса, выконваючы пратаколы бяспекі. Абаронныя сістэмы на некаторы час актываваліся і адкрылі агонь па камандзе. Нам пашчасціла, выглядае так, што за недахопу электрычнасці яна хутка вырубілася зноў. Уваходзячы ў комплекс, каманда была атакавана дзіўнымі жывёламі. Запісаныя футаж, як ён, запісанае відэа ад місіі паказвае shows an emaciated simian amalgam. Што гэта такое? Emaciated simian amalgam. Што б то не было. Emacian simian amalgam. Дзякуй вялікі. Мне не пераклала. Сіміян. Але гэта хутчэй за ўсё не дапаможа нічым. Малпавая амальгама. Не ведаю, што такое малпавая амальгама. Emaciated. Худнелая малпа амальгама. Гэта па тыпу від. Па тыпу тюлені, так насоўваюць тюлені. Каманда адбіла атаку імправізаванай зброяй і істоты збеглі. На жаль, ніякіх гэтых самых экземпляраў не атрымалася здабыць. Паглубляючыся ў комплекс, не бянтэжачы кавалкі мастацтва, я не кавалкі, божа, мастацкія works of art, карацей, малюнкі нейкія. І эзотерычныя запісы былі знойдзеныя. Нягледзячы на тое, што паветраны ціск у станцыі ўсё яшчэ працуе, ўсё яшчэ ёсць. Абыходзіць яе было складана з-за недахопу штучнай гравітацыі. У дадатак гіганцкія грыбы, фунгус, увогуле па тыпу не мох, а грыбніцы распаўсюдзіліся па ўсяму комплексу, выпускаючы вялікую колькасць спор у лакальную атмасферу. Унутры таго, што лічыцца галоўнай зале, бронзавая статам Савета Мардук, Рады Мардук. Рада Мардук это увогуле па тыпу як галоўнае, як бы так патлумачыць. Яны па тыпу ёсць нейкая рада, якой часткай з'яўляўся Долос наша кампанія. Рада Мардук, член Джаванні Батіста, гэта які нам тэлефанаваў яшчэ ў самым пачатку. Яго статуя тут знаходзіцца, бронзавая. Так. Справаздача ад розных членаў каманды падчас даследавання комплекса выглядае так, што па тыпу іх і паказанні не сходзяцца сярод усёй каманды ўнутры гэтага комплекса. Любыя высновы складана зрабіць ад таго, што яны сабралі. Адправіць каманду глыбей у комплекс.
Так, житло ёсць. Мы працягваем размарожваць людзей. У нас іх усё яшчэ толькі трошкі больш, чым неабходнасць. І у нас узрастае неабходнасць патрэбы ў ежы. Я так бачу, у нас падае ўзровень ежы. Давайте яшчэ насельніцтва, ежа. Апошняя ферму, якую мы можам зрабіць, і нам прыйдзецца адчыняць допуску на наступны сектор. Просто неабходна будзе. Я зараз, можа, усе ресурсы не адпраўлю, таму што гэта апошняе жалеза, якое у нас ёсць. Трошки пачакаем, накопім жалеза. І я буду адчыняць суседні сектор. І нам патрэбна як мінімум, каб можна было куды ферму паставіць. Скончыліся металы. Давай. Яшчэ. Ремонтуюць. Добра. Колькі нам патрэбна метала? 80. Трэба накапіць столькі метала, каб у адзін заход гэта зрабіць. Мы не будзем зараз ні на што яго губляць. Так, яго будуць перавозіць. Колькі яго ж там яшчэ? 194. Добра. Пакуль здабычай займаемся. І аглядаем за гэты час чорны рынок. Паглыбляючыся ўнутр комплекса, каманда Планка знайшла будаўнічыя тэрыторыю для будаўніцтва, закінутую і амаль замёрзлую. Некалькі сховішчаў было ідэнтыфікавана, але заблакавана льдом. Каманда можа паспрабаваць разбіць лёд альбо перазапусціць сістэму нагрэва сістэмы нагрэва, каб адтаіць гэту частку комплекса. У некаторай частцы сховішча скрозь лёд можна пабачыць захаваны труп. З-за таго, што там ён захаваны труп, гэта давайте будем просто прабівацца скрозь лёд. Гэта будзе больш бяспечна, мне падаецца. Бо мне падаецца, калі там адтае нешта, гэта можа пастрадаць уся сістэма. Я ў папярэдні раз так же сама рабіў. Все, яшчэ даследаванне у нас захрасла. Таму што навуковых пунктаў не хапае. Колькі у нас? Мы 15 атрымаем з гэтага, і можа яшчэ, калі яны агледзяць Сатурн поўнасцю. У людзі Стив Роджерс не хапала мне гэтага яшчэ. Калі гэта ён там, то у нас праблемы. Так, раз, два, три, 4, 5, 6. У нас ўсё яшчэ павінна быць ідэальны ўзровень па ежы. Не ў плюсы, не ў мінус. Але калі што, нам прыйдзецца ўсё ж такі, ну, пакуль мы можам пратрымацца. Некаторы час у нас ёсць. Але адчыніць наступны сектор неабходна ўжо становіцца. Навуковы карабель скончыў. Што ў цябе там? Яна атрымала трохі рэсурсаў. З біометрычнымі данымі яны ідэнтыфіцыравалі гэты труп. І гэта Оулекс, адміністратар гіперлюксавай станцыі Тіакі. Памятаеце, на Нептуне была такая, нам узгадывалася на Марсе яшчэ. Цела было знайшлі з напісаным лістом, якім ён выбачаўся і развітваўся усім жыхарам станцыі Тіакі. І выглядае так, быццам бы ён не паспеў яго скончыць. Добра. Не, ён па тыпу яго цела захаванае ў сэнсе, што ён памёр. Гэта значыць, што яго цела не развалілася проста. Не вельмі ён там нешта спытае. Так, ёсць. Навуковы карабель можна направіць на Нептун, які не вельмі далёка адсюль. А у мяне ёсць магчымасць? Так, я так разумею, няма магчымасці адправіць яшчэ далей.
Давайте зонды яшчэ раз слаць. Лёд нам не толькі патрэбны, навуковыя даныя было бы добра. Тут есть водород, тут есть кремний дзесьці. Вось тут поблизу. Где ты? Вось так. Ну, я ж тебе знайшоў. Вось так. Грузовый карабель. Калі мы пабудуем суседні сектор, першае, што мы зробім там, гэта, ну, акрамя таго, што забяспечым людзей там жытлом проста, мы і пабудуем сховішча. Нам патрэбна будзе зрабіць яшчэ адзін ангар, бо гэта кабзда. Яно займае проста мільён часу. Science ship has arrived at its destination. Навуковы карабель прыляцеў. Можна такім чынам завесці сабе яшчэ адзін навуковы карабель, але самае галоўнае грузавы яшчэ зрабіць. Таму што мы грузім усё вельмі доўга. Так. Станцыя Тыякі на Нептуне. Наша камунікацыйныя сістэмы знайшлі слабыя сігналы, якія перадаюцца з, на першы погляд, старой станцыі на Трытоне. Аналіз перадачы вычапіў некалькі кавалкаў даных, захаваных унутры сігналаў. Яны узгадваюць беспарадкі, праблемы з ежай і часта ўзгадвае імя Оуліксес. Станцыя Тыякі была амаль поўнасцю разабрана. Некалькі зон выглядаюць так, быццам бы тыя, хто жыў там, былі проста плавалі ў багацці. Гэтае месца проста гіганцкае па сваіх памерах. Мы знайшлі закрыты пакой, які абаронены моцнымі тым самымі, ну, карацей, бункернымі дзвярыма. Выбаіны на дзвяры выглядаюць так, быццам бы, што іншыя спрабавалі трапіць туды. Лотра Раманаларахона прапануе выкарыстанне выбухоўкі. Выглядаючы на становішча станцыі, я думаю, што гэта дрэнная ідэя. У нас ёсць біяметрычныя даныя Ауліксеса. Мы можам адчыніць гэты пакой. An accident has occurred in the Typhoon. Так. Мы можам. У нас зноў жа чаканне. У нас пераплаўляецца зараз гэтае жалеза, пераплаўляецца і адпраўляецца на склады. Агулам жалеза не хопіць на тое, каб адчыніць новы сектар, таму проста прыйдзецца чакаць. Плюс яшчэ нам спатрэбіцца дадатковае жалеза, каб у новым сектары працягнуць будаўніцтва. Нам пашыраныя планы на гэта. Так, здабычай. Блін, гэты карабель у адзінку будзе перасоўвацца яшчэ невядома колькі. Мы можам... навукі у нас не хапае, ну так. Вядома, не хапае. Нам патрэбна навука толькі дзеля таго, каб пашыраць нашы тэхналогіі. Яе да халеры патрэбна проста. Мы бы зараз маглі што-небудзь адчыніць сабе, напрыклад, павялічыць хуткасць гэтага карабля грузавога. A science ship team has completed a task. Так, яны скончылі агляд. Угу. 50 крыаподаў. Можа быць, зараз мае сэнс спыніць пакуль павелічэнне нашае насельніцтва. Абарончыя сістэмы пакою былі зроблены, каб счытваць біяметрычныя даныя. Дзверы былі зроблены так, каб адчыняцца толькі для Ауліксеса. Унутры пакою была знаходзіцца вялікая колькасць рэсурсаў, неабходная для выжывання рэзідэнтаў станцыі. Пратаколы бяспекі былі даданы ў чаканні
уздыма персоналу. Так, новая технология. Collapsible frames upgrade. Добра, у нас новый апгрейд есть. Ага, пакінуць станцыю Тыякі, добра. Зараз перададуць нам яшчэ навуковых даных. І у нас яшчэ даволі шмат, калі што. Давайте, можа, яшчэ пазапускаем дронаў, можа, яшчэ нешта ў гэтым кавалку ёсць сістэмы. Вадарод тут ёсць. Навуковых даных нідзе паблізу няма. Увогуле, так-то па навуковых даных выглядае так, быццам бы мы ўсё амаль сабралі з усёй сістэмай. Зараз просто сканую прыкладна. Тут у нас ёсць. Так, па выгляду навуковых даных больше не будзе. Але толькі яно не за межай гэтага поля астероідаў. Так я не проверял. Не-не-не, у нас усё, конец. Это ўсё. Давайте тады добудем яшчэ. Вось тут ёсць нейкія ресурсы. Могу нейкім чынам тут адразу ўсё зачапіць, а? Я ожидаю за один дрон забрать все. Не, подается, что так не отрымается. Мы коли зберем тут усё, то може скокнем. Скончила науковая команда. Скокнем до Юпитера и зберем там данные. Все. Так. Вось гэта разбураны карабель Аан. Яго оглядзім. Гледзячы на час, ужо мы амаль 3 гадзіны на стрыме. Я буду скончваць. Я хацеў вам паказаць Іксіон, я гэта зрабіў. Гульня павольная, у яе ёсць, я лічу, што гэта трошкі праблема, таму што тэмп, у нас ёсць пытанні, мы жадаем атрымаць на іх адказы, але нават працэс даследавання займае пэўны час, то бок любы кавалак інфармацыя, ён аддзелены ад нас такім таймволом нават, не па тыпу проста грындом нейкім. Не-не-не, гэта проста пэўны час, які трэба пачакаць і сачыць, каб станцыя не развалілася за гэты час. То бок проста чаканне. Што як бы і дазваляе табе не спяшацца, калі у цябе няма жадання, ты можаш спакойненька сабе займацца горадабудаўніцтвам, каму цікава, а тым, каму цікавы сюжэт, ну, вам прыйдзецца пачакаць. Вось, нягледзячы на тое, што можна паскараць. Вось, я не планую рабіць з гэтага серыю стрымоў, як я сказаў. Я жадаў вам паказаць гульню, бо сам планую яе прайсці па-за стрымамі, таму што яна вось такая павольненькая і можна шмат гадзін сядзець у ёй, разбірацца. І я жадаю паглядзець сюжэт і, можа быць, ну там паглядзім. Можа, яна таго не варта, але завязваецца яна вельмі цікава. Мы літаральна з'яўляемся мы цэнтр праблемы, за якога калапс адбыўся. І зараз што мы будзем з гэтым рабіць? Што мы будзем рабіць з наступствамі нашых дзеянняў? Вось, гэта цікава. Вось, і у яе, ну, яна ладная, яна прыгожая, яна такая напружваючая. Каб вы разумелі, сонечнай сістэмай усё не скончваецца. Сонечная сістэма толькі пачатак. Потом раскажу, хто перамог. Маскціан. Добра. Паспрабую без спойлераў, але распавяду. А на гэтым я вас буду пакідаць. У нас тут караблі пакуль лётаюць. Я пагляджу, хто у нас чым зараз займаецца. Нагадываю, што бязглуздзіцы новыя Puzzle Long Dark зараз доступны ўжо на кофе. Вам не абавязкова быць падпісаным. Вы просто можете зайсці на спасылачку. Зараз з чата я яе скапую. Блин, я яе зачыніў. Таму што я яе зачыніў. Вось яна. Вы можете скарыстацца з пасылачкай, якую зараз я закінуў чат, і вы можете па ёй перайсці і паглядзець пост. У пасце ёсць пасылка на відэа на YouTube. Потым заўтра альбо паслязаўтра будзе адчынены доступ на YouTube увогуле для ўсіх. Так, магільшчык пачаў маляваць. Вітаю, Цмок, ты трошкі спазніўся, мы ўжо скончваем. Калі захапляюць сонечную сістэму, мы раздзяўбалі сонечную сістэму. Вось прыкладна падзеі асноўнай гульні. Мы каланізацыйны карабель, які збіраўся проста падарожнічаць, усё дрэнна скончылася. Гэта кароткая завязка гульні. Давайте я вас перадам да магільшчыка і жадаю вам добрага вечара. Probe has completed its scan. А мы побачимся заўтра, як звычайна. І заўтра у мяне план на The Longest Journey. Трошки працягне нашу гісторыю April Ryan. Я пра яе не забыўся.